Евангелие паводле Лукі, раздзел 1. Паколькі многія ўжо спрабавалі ўдакладніць аповед пра падзеі, якія ў нас адбыліся, як пераказалі нам тыя, што ад пачатку самі бачылі і былі слугамі слова, таксама і я, старанна разгледзеўшы ўсё ад пачатку, рашыўся па парадку апісаць табе, годны Тэафіле, каб ты пераканаўся ў праўдзівасці слоў, у якіх быў навучаны. У дні Ірада, цара Юдэі, жыў адзін святар на імя Захарыя, з Абіявай чаргі. Ён меў жонку з дачок Ааронавых, імя яе Елізавета. Яны абое былі справядлівымі перад Богам, беззаганна спаўняючы ўсе пастановы і прыказанні Господавы. Ды не мелі сына, бо Елізавета была няплоднай, а абое былі ўжо на схіле дзён сваіх. І сталася, калі ён адбываў службу святарскую перад Богам у сваёй чарзе, па жэрабю, як было ўсталявана ў святароў, выпала яму ўвайсці ў святыню Господаву для каджэння.
а ўсё мноства народа ў час каджэння малілася звонку. І з'явіўся перад ім анёл Господаў, стоячы па правым баку ахвярніка каджэння. І стрывожыўся Захарыя, бачачы гэта, ды вялікі страх ахапіў яго. Тады анёл прамовіў да яго: «Не бойся, Захарыя, бо пачута маленне тваё. Вось жонка твая Лізавета народзіць табе сына, і назавеш яго Янам. Ён будзе табе радасцю і пацехай, ды многія будуць радавацца з яго нараджэння. Ён будзе вялікім на віду Господа і не будзе піць віна і секеры, ды яшчэ ад улоння маці будзе напоўнены Духам Святым. І многіх сыноў Ізраіля наверне да Господа, Бога іхняга. І пройдзе перад ім у духу і моцы Іллі, каб звярнуць сэрцы бацькоў да дзяцей, а непаслухмяных да мудрасці справядлівых, каб прыгатаваць Господу народ падрыхтаваны». І сказаў Захарыя анёлу: «З чаго я магу гэта ведаць, бо я стары, і жонка моя на схіле дзён сваіх?» І адказваючы, сказаў яму анёл: «Я Габрыэль, што стаю перад Богам, і пасланы гаварыць з табою і абвясціць табе гэтую радасную вестку. І вось ты будзеш нямым, ды не будзеш магчы гаварыць аж да дня, у які гэта здзейсніцца, таму што ты не паверыў словам маім, якія збудуцца ў свой час». А народ чакаў Захарыю і дзівіліся, што ён так доўга бавіцца ў святыні. Выйшаўшы, ён не мог да іх прамаўляць, дык пазналі, што ён бачыў з'яву ў святыні, а ён даваў ім знакі і застаўся нямым. І сталася, калі скончыліся дні службы яго, ён вярнуўся ў дом свой. А праз некалькі дзён жонка яго Лізавета пачала дзіця і 5 месяцаў хавалася, кажучы: «Гэта ўчыніў мне Господ у дні, у якія зірнуў на мяне, каб зняць ганьбу маю сярод людзей». А ў 6-й месяц быў пасланы Богам анёл Габрыэль у горад у Галілеі, званы Назарэт, да дзевы, заручанай мужу, які меў імя Язэп з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Увайшоўшы да яе, анёл прывітаў: «Прывітана будзь, ласкі поўная, Господ з табою, дабраслаўлёная ты між жанчынамі». А яна стрывожылася словамі яго і думала, што гэта за прывітанне такое. І гаворыць ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку ў Бога. І вось пачнеш ва ўлонні і народзіш сына, і дасі яму імя Ісус. Ён будзе вялікім, і сынам узвышняга будзе названы, і дасць яму Господ Бог пасад Давіда, бацькі яго. І будзе ён валадарыць над домам Якуба вечна, і валадарству яго не будзе канца». Марыя ж сказала анёлу: «Як гэта можа стацца, калі я мужа не спазнала?» І адказваючы, анёл сказаў ёй: «Дух Святы сыдзе на цябе, і моц узвышняга агарне цябе. Той, што з цябе народзіцца, святы, назавецца Сынам Божым.
Вось і сваячка твая Лізавета, і яна пачала дзіця ў старасці сваёй, і ўжо 6 месяц у той, якую завуць няплоднай. Бо ў Бога не бывае немагчымым ніводнае слова. Марыя ж сказала: «Вось жа я, служка Господава, хай мне станецца паводле слова твайго». І анёл адышоў ад яе. У тыя дні Марыя, устаўшы, пайшла паспешліва ў горы ў горад Юдзін. І ўвайшла ў дом Захарыі і прывітала Лізавету. І калі Лізавета пачула прывітанне Марыі, зварухнулася дзіцятка ва ўлонні яе, і Дух Святы напоўніў Лізавету. І ўсклікнула яна моцным голасам, кажучы: «Дабраслаўлёная ты між жанчынамі, і дабраслаўлёны плод улоння твайго. А скуль жа мне гэта, што маці Господа майго прыйшла да мяне? Вось як толькі загучаў голас прывітання твайго ў вушах маіх, зварухнулася з радасцю дзіцятка ў маім улонні. І шчасная тая, што ўверыла, бо споўніцца сказанае ёй ад Господа». І сказала Марыя: «Узвялічвае душа моя Господа, і ўзрадаваўся дух мой у Богу, збаўцы маім, бо зірнуў ён на пакорлівасць служкі сваёй. Вось адгэтуль шчаснай называць мяне будуць усе роды. Бо зрабіў мне вялікае, магутны і святое імя яго. І міласэрнасць яго з пакалення ў пакаленне тым, што баяцца яго. Выявіў магутнасць рукі сваёй, разагнаў пыхлівых у намерах сэрца свайго, спіхнуў моцных з пасада і ўзвысіў пакорлівых. Галодных насыціў даброццем, а багацеяў адправіў ні з чым. Прытуліў Ізраэля слугу свайго, памятаючы на міласэрнасць, як прадказваў бацькам нашым, Абрагаму і нашчадкам яго навечна». І заставалася з ёю Марыя каля 3 месяцаў і вярнулася ў свой дом. А Лізавеце настаў час нарадзіць, і яна нарадзіла сына. Яе суседзі і сваякі, пачуўшы, што ўзвялічыў Господ у ёй сваю міласэрнасць, радаваліся разам з ёю. І сталася, у 8-й дзень сабраліся яны абрэзаць хлопчыка, ды назваць яго імем бацькі яго, Захарыем. І адказваючы, маці яго сказала: «Ніякім чынам, але будзе названы Ян». І сказалі ёй: «У родзе тваім няма нікога, хто б называўся гэтым імем». Дык пыталі на мігі ў бацькі яго, як ён хацеў бы назваць яго. А той запатрабаваў табліцы і напісаў словамі «Ян» імя яго. Дык здзівіліся ўсе. А ў гэты момант расчыніліся вусны яго, ды развязаўся язык яго і стаў гаварыць, дабраслаўляючы Бога. Дык ахапіў страх усіх суседзяў іх, і па ўсіх гарах Юдэі разнесліся словы пра ўсё гэта. І ўсе, што пра гэта пачулі, разважалі ў сэрцы сваім, кажучы: «Кім жа будзе гэта дзіця, бо рука Господава была з ім». І Захарыя, бацька яго, напоўнены Духам Святым, праракаваў гэтыя словы: «Дабраслаўлёны Господ Бог Ізраэля, бо наведаў і адкупіў народ свой, і падняў рог збаўлення нашага ў доме Давіда слугі свайго, як прадказваў вуснамі святых прарокаў сваіх, якія жылі ад пачатку вякоў, што збавіць ад ворагаў нашых, ды з рук тых, што ненавідзяць нас. Учыніць міласэрнасць бацькам нашым, памятаючы святы запавет свой і прысягу, якую даў Абрагаму бацьку нашаму, даць нам, каб без страху, свабодныя ад рук ворагаў, служылі яму у святасці і справядлівасці перад ім ва ўсе дні нашыя».
І ты, дзіця, названы будзеш прарокам Узвышняга, бо пойдзеш перад абліччам Господа рыхтаваць дарогі яму, каб даць народу яго разуменне збаўлення ў адпушчэнні грахоў іх, праз міласэрнасць бязмежную Бога нашага, у якой ён наведаў нас, сыходзячы з вышыняў, каб асвяціць тых, што сядзяць у цемры і ў засені смерці, каб накіраваць ногі нашыя на шлях супакою. А дзіця расло і ўмацоўвалася ў духу, і заставалася ў пустыні аж да дня свайго з'яўлення перад Ізраэлем. Евангелие паводле Лукі, раздзел 2. І сталася ў тыя дні, выйшаў ад Цэзара Аўгуста загад, каб перапісаць увесь свет. Гэты перапіс быў першы і зроблены за гаспадарання Квірына ў Сірыі. І ішлі ўсе запісвацца, кожны ў свой горад. Пайшоў таксама і Язэп з Галілеі, з горада Назарэта, у Юдэю, у горад Давідаў, які называўся Бэтлегем, таму што быў з дому і роду Давідавага, каб запісацца разам з Марыяй, заручанай яму жонкаю, якая была цяжарная. І сталася, калі там былі, прыйшоў час нарадзіць ёй. האישה יולדת, מהרו. הביאו מים, הביאו בדים. מהרו, מהרו. קחו את החמור. זה יעבור בשלום, אלוהים אותנו. מהרו. הביאו עוד תבן, מהרו. לאט. אנא. І нарадзіла сына свайго першароднага, і спавіла яго ў пялёнкі, і паклала ў яслі, бо не было для іх месца ў заездзе. У той ваколіцы былі пастухі, якія пільнавалі і вартавалі ўначы пры сваім статку. І паўстаў перад імі анёл Господаў, і слава Господа асвяціла іх, і яны вельмі спалохаліся. І сказаў ім анёл: «Не бойцеся, вось абвяшчаю вам радасць вялікую, якая будзе ўсім людзям. Сёння нарадзіўся вам у горадзе Давідавым збаўца, які ёсць Хрыстос Господ. І вось вам знак. Знойдзеце дзіцятка, спавітае ў пялёнкі і пакладзенае ў яслях». Ды раптам за анёлам з'явілася мноства войска нябеснага, славячы Бога і кажучы: «Слава на вышынях Богу і на зямлі супакой людзям добрай волі».
І сталася, як анёлы ўзняліся ад іх у неба, пастухі казалі адзін аднаму: «Хадземце ў Бэтлегем і пабачым, што там сталася, пра што паведаміў нам Господ». І пайшлі, спяшаючыся ў Бэтлегем, і знайшлі Марыю і Язэпа і дзіця, што было пакладзена ў яслях. But Mary kept all these things and pondered them in her heart. А ўбачыўшы, паведамілі пра слова, якое ім было сказана пра дзіця гэтае. І ўсе, што чулі, дзівіліся таму, што ім расказалі пастухі. Марыя ж захоўвала ўсе гэтыя словы, складаючы ў сэрцы сваім. І вярнуліся пастухі, славячы і хвалячы Бога за ўсё, што чулі і бачылі, як ім было сказана. І калі мінула 8 дзён, калі належала абрэзаць яго, назвалі яго імем Ісус, якое было яму дадзена анёлам, перш чым ён быў пачаты ва ўлонні. אשר ציוונו לקיים את הבריתות, להביא בנים בבריתו של אברהם אבינו. אלוהינו ואלוהי אבותינו, קיים את הילד הזה לחסד, לרחמים, לתקומה ולישועה. ויקרא שמו בישראל ישוע, כאשר ציווה אותך מלאך האלוהים.
І калі споўніліся дні ачышчэння яе па закону Майсея, прынеслі яго ў Іерусалім, каб прадставіць Господу, Йоним. як напісана ў законе Господа, кожны хлопець, што раскрывае ў openeth the womb shall be called holy to the Lord. лоне, будзе пасвечаны Господу. Ды каб скласці ахвяру паводле таго, што сказана ў законе Господа, пару туркавак, Or 2 young pigeons. יונים. יונים צרות. або 2 галубы. І вось у той час быў у Іерусаліме чалавек на імя Сімеон, і быў ён справядлівы, і баяўся Бога, і чакаў суцяшэння Ізраіля, і Дух Святы быў на ім. Ён атрымаў абяцанне ад Духа Святога, што не пабачыць смерці, пакуль перш не ўбачыць Хрыста Господавага. І, ведзены Духам, ён пайшоў у святыню. І калі бацькі Ісуса ўносілі яго ў святыню, каб выканаць закон адносна яго, ён узяў яго на рукі свае і дабраславіў Бога і сказаў: «Цяпер, па слову Твайму, Господзе, адпускаеш слугу Твайго ў супакой, According to thy word. бо вочы мае бачылі збаўленне Тваё, якое Ты прыгатаваў перад абліччам усіх народаў, святло для прасвятлення паганаў і дзеля славы народа Твайго Ізраіля». Язэп жа і маці яго дзівіліся таму, што аб ім казалі. І дабраславіў іх Сімеон, кажучы Марыі, маці яго: «Вось ён пастаўлены на падзенне і на паўстанне многіх у Ізраілі ды на знак, которому будуць працівіцца. And for a sign which shall be spoken against. І тваю ўласную душу праб'е меч, каб выявіліся намеры многіх сэрцаў». Of many hearts may be revealed. Там жа была і прарочыца Ганна, дачка Пенуэля з пакалення Асэравага. Яна была на схіле дзён сваіх, і ад дзявоцтва свайго з мужам жыла 7 гадоў. І была яна ўдавой 84гадовай, якая не пакідала святыні, служачы там Богу днём і ўночы ў постах і маленнях. Яна вось, падышоўшы ў тую гадзіну, славіла Бога і расказвала аб ім усім, якія чакалі адкуплення ў Єрусаліме. І калі споўнілі ўсё паводле закону Господа, вярнуліся ў Галілею, у Назарэт, горад свой. А дзіця расло і ўмацоўвалася духам, поўнае мудрасці, ды ласка Божая была на ім. І хадзілі бацькі яго штогод у Єрусалім на ўрачыстасць Пасхі. І калі ён меў ужо 12 гадоў, пайшлі яны, як звычайна, на свята. שבכל הלילות אין אנו מטבילין אפילו פעם אחת, והלילה הזה שותה פעמים. שבכל הלילות אנו אוכלין בין יושבין ובין מסובין, והלילה
אמנו בנינו ובני בנינו משובדים היינו לפרעה במצרים. І калі па заканчэнні святочных дзён вярталіся, хлопчык Ісус застаўся ў Іерусаліме, і не заўважылі гэтага бацькі яго. Думаючы, што Ісус сярод іншых, прайшлі дзень дарогі і шукалі яго паміж сваякоў і знаёмых. І не знайшоўшы, вярнуліся ў Іерусалім, шукаючы яго. מה היתרון, דור אנשי ננבה, על פני הדור הזה? І сталася, што па 3 днях знайшлі яго ў святыні, і ён сядзеў паміж вучоных, слухаў іх і пытаўся ў іх. Усе, хто яго слухалі, дзівіліся з розуму і адказаў яго. І, убачыўшы яго, здзівіліся. І маці яго сказала яму: «Сынок, чаму так нам зрабіў? Вось жа бацька твой і я, пакутуючы, шукалі цябе». А ён гаворыць ім: «Навошта мяне шукалі? Няўжо не ведалі, што мне трэба быць у тым, што належыць айцу майму?» Але яны не зразумелі гэтых слоў, якія ім сказаў. І пайшоў з імі, і прыйшоў у Назарэт, і быў паслухмяны ім. І маці яго захавала ўсе словы ў сваім сэрцы. А Ісус сталеў мудрасцю і гадамі, і ласкаю ў Бога і ў людзей. Евангелие паводле Лукі, раздзел 3. На 15-й год панавання Цэзара Тыберія, калі понскі Пілат кіраваў у Юдэі, а Ірад быў тэтрархам Галілеі, а брат яго Піліп тэтрархам Ітурэі і Траханіцкай краіны, а Лісанія тэтрархам Абіліны, пры першасвятарах Анну і Кайфу было слова Бога да Яна, сына Захарыі, у пустыні. І прайшоў ён усю зямлю вакол Ярдана, прапаведуючы хрост навяртання дзеля адпушчэння грахоў, як напісана ў кнізе прамоў Ісаі прарока: «Голас таго, хто кліча ў пустыні, рыхтуйце дарогу Господу, прастуйце сцежкі яму». Хай усякая яма будзе засыпана, і кожная гара і ўзгорак хай будуць паніжаны, і крывізны хай стануць роўнымі, а церні гладкімі дарогамі, і ўбачаць усе канцы свету збаўленне Бога нашага. І натоўпам, што прыходзіць «Чыніце належныя плады навяртання і перастаньце хваліцца між сабой, маем бацьку Абрагама. Кажу вам, што Бог можа з гэтых каменняў падняць сыноў Абрагаму». Ужо вось сякера прыстаўлена да карэнняў дрэваў, і кожнае дрэва, што не дае добрага плода, будзе ссечана і кінута ў агонь. Дык пыталіся ў яго натоўпы: «Што тады маем рабіць?» Адказваючы, ён гаварыў ім: «Хто мае 2 вопраткі, хай дасць таму, хто не мае, і хто мае ежу, хай зробіць падобна.
Прыходзілі таксама мытнікі, каб атрымаць хрост, і яны сказалі яму: «Вучителю, што мы маем рабіць?» А ён ім сказаў: «Нічога не рабіце больш таго, што вам прызначана». Пыталіся ў яго таксама жаўнеры, кажучы: «А што мы маем рабіць?» А ён ім казаў: «Нікога не біце, не нагаворвайце і будьце задаволены сваёю платай». And what shall we do? And he said unto them, Do violence to no man, neither accuse any. А калі народ сумняваўся, ды ўсе ў душы пачыналі разважаць пра Яна, ці ён часам не Христос, Ян адказваў, кажучы ўсім: «Я хрышчу вас вадою, але прыйдзе дужэйшы ад мяне, которому я не варты развязаць рамень яго пасталоў. Ён будзе вас хрысціць Духам Святым і агнём. Ён трымае ў руцэ сваёй веялку і ачысціць ток свой, ды збярэ пшаніцу ў свіран свой, а салому спаліць у агні незгасальным». Shall baptize you with the Holy Ghost and with fire. Многаму таксама іншаму навучаючы абвяшчаў народу добрую вестку. And will gather the wheat into his garner, but the chaff he will burn with fire unquenchable. And many other things in his exhortation preached he unto the people. Now when all the people were baptized, it came to pass that Jesus also being baptized and praying, the heaven was opened, and the Holy Ghost descended in a bodily shape like a dove upon him. Але Ірад, тэтрарх, які дакараўся Янам дзеля Ірадыяды, жонкі брата яго, ды дзеля іншых ліхіх учынкаў, якія ўчыніў Ірад, дадаў да ўсяго і тое, што пасадзіў Яна ў вязніцу. І сталася, калі ўвесь народ хрысціўся, і Ісус быў ахрышчаны і маліўся, адкрылася неба, і Дух Святы цялесна ў выглядзе голуба сышоў на Ісуса. І азваўся голас з неба: «Ты, сын мой улюбёны, у табе маё ўпадабанне». Ісус меў каля 30 гадоў, калі пачынаў сваё служэнне, і быў, як лічылася, сынам Язэпа, сынам Гелія, сынам Матата, сынам Левія, сынам Мельха, сынам Яная, сынам Язэпа, сынам Мататы, сынам Амоса, сынам Нагума, сынам Эсля, сынам Нагія, сынам Магата, сынам Мататы, сынам Семея, сынам Язеха, сынам Йоды, сынам Яна, сынам Ресы, сынам Зарабабеля, сынам Салатиэля, сынам Нера, сынам Мельха, сынам Адея, сынам Касама, сынам Эльмадама, сынам Эра, сынам Ешуа, сынам Элиазара, сынам Ярима, сынам Матата, сынам Левия, сынам Симеона, сынам Юды, сынам Язепа, сынам Йоны, сынам Ильякима, сынам Милея, сынам Менны, сынам Матата, сынам Натана, сынам Давида, сынам Ясея, сынам Абеда, сынам Боаза, сынам Салы, сынам Нагасона, сынам Аминадаба, сынам Админа, сынам Арни, сынам Хецрона, сынам Переса, сынам Юды, сынам Якуба, сынам Изаака, сынам Абрагама, сынам Тераха, сынам Нахора, сынам Серуха, сынам Рагава, сынам Пелега, сынам Гебера, сыном Селаха, сыном Кенана, сыном Арпаксада, сыном Сема, сыном Ноя, сыном Ламеха, сыном Метусалаха, сыном Геноха, сыном Яреда, сыном Малалиэля, сыном Кенана, сыном Эноса, сыном Сета, сыном Адама, сыном Божьим. Евангелие паводле Луки, раздел 4. Ісус, поўны Духа Святога, вярнуўся ад Ярдана і быў духам заведзены ў пустыню на 40 дзён і быў спакушаны д'яблам. Ды не еў у тыя дні нічога, а калі яны скончыліся, захацеў есць. And in those days he did eat nothing, and when they were ended, he afterward hungered. І сказаў яму д'ябал: «Калі ты сын Божы, дык скажы гэтаму камяню, каб ён стаўся хлебам». І адказвае яму Ісус: «Напісана, не хлебам адзіным жыве чалавек, але ўсякім словам Божым». Затым падняў яго і паказаў яму ўсе царствы свету ў адзін момант. І гаворыць яму д'ябал: «Дам табе ўладу над гэтым сусветам і яго славу, бо мне гэта дадзена, і я каму хачу, таму даю яе. Дык калі ты паклонішся перада мной, усё будзе тваё». І адказваючы, сказаў яму Ісус: «Адыдзі ад мяне, шатан,
Написано: «Господу Богу твоему будешь поклоняться, да яму одному служить будешь». Затым завёў яго ў Єрусалім і паставіў на вельчаку святыні і сказаў яму: «Калі ты сын Божы, дык кінься ўніз, бо напісана: загадаў ён анёлам сваім наконт цябе, каб сцераглі цябе на ўсіх шляхах тваіх, ды на руках будуць насіць цябе, каб часам не скалечыў аб камень нагі тваёй». Адказаў яму Ісус: «Сказана: не спакушай Господа Бога твайго». І скончыўшы ўсе спакушэнні, д'ябал адступіўся ад яго да часу. І ў моцы духа вярнуўся Ісус у Галілею, і чутка пра яго разышлася па ўсёй краіне. І навучаў Ісус у сінагогах іх і ўзвялічваўся ўсімі. І прыйшоў у Назарэт, дзе быў узгадаваны, і па сваім звычаі у суботу ўвайшоў у сінагогу і падняўся чытаць. І падалі яму кнігу прарока Ісаі, і калі разгарнуў кнігу, натрапіў на месца, дзе было напісана: «Дух Господа Бога надо мною, таму Господ намасціў мяне, каб дабравесціў убогім, паслаў мяне аздараўляць зламаных сэрцам, прадказваць вязням вызваленне, сляпым вяртанне зроку, пусціць змучаных на свабоду, абвяшчаць год спагадлівасці Господа». Аддаў служыцелю і сеў, і вочы ўсіх у сінагозе былі звернуты на яго. Ён пачаў тады казаць ім: «Сёння споўніліся толькі што вамі чутыя словы Пісання». Усе давалі яму сведчанне і дзівіліся чароўнасці слоў, што выходзілі з вуснаў яго, і казалі: «Ці ж гэта не сын Язэпаў?» А ён гаворыць ім: «Хіба скажаце мне гэту прымаўку: лекар вылечы самога сябе, учыні і тут у бацькаўшчыне сваёй тое, што чулі мы, учыніў ты ў Кафарнауме». І гаворыць ім: «Сапраўды кажу вам, што ніводзін прарок не прымаецца ў сваёй бацькаўшчыне. Праўдзіва кажу вам, многа ўдоў было ў Ізраілі ў дні Іллі, калі неба было замкнёна на 3 гады і 6 месяцаў, ды быў вялікі голад на ўсёй зямлі. І да ніводнай з іх не быў пасланы Ілля, адно да аўдавелай жанчыны ў Сарэпце Сідонскай. Таксама было многа пракажоных у Ізраілі ў час Елісея прарока, але ніводзін з іх не быў ачышчаны, адно Нааман з Сірыі». Чуючы гэта, усе ў сінагозе напоўніліся злосцю і паўскоквалі, і выгналі яго за горад, ды ўзвялі яго наверх гары, на якой стаяў горад іх, каб скінуць яго. Але ён, прайшоўшы між імі, адышоў. І сышоў у Кафарнаум, горад галілейскі, і навучаў іх па суботах. І дзівіліся з яго навукі, бо з уладай былі словы яго. І быў у сінагозе чалавек, апанаваны духам дэмана нячыстага, і закрычаў ён моцным голасам: «Пакінь, што табе да нас, Ісус з Назарэта? Ты прыйшоў губіць нас? Ведаю цябе, хто ты ёсць, святы Божы». Але Ісус насварыўся на яго, кажучы: «Замаўчы, ды выйдзе з яго». І дэман, кінуўшы яго на сярэдзіну, выйшаў з яго, нічога не пашкодзіўшы яму.
І ахапіў жах усіх, і разважалі разам паміж сабою, кажучы, што гэта за слова, што мае ўладу і моц загадваць духам нячыстым, і тыя выходзяць. І так слава аб ім разыходзілася па ўсіх вакалічных мясцовасцях. And he arose out of the synagogue. Выйшаўшы з сінагогі, пайшоў ён у дом Сімона. А цешча Сімона была ў вялікай гарачцы, дык прасілі яго за яе. They besought him for her. І стаўшы пры ёй, загадаў ён гарачцы, і яна пакінула яе. І яна зараз жа, падняўшыся, паслугавала ім. And immediately she arose and ministered unto him. А калі зайшло сонца, усе, што мелі хворых на всякія немачы, прыводзілі іх да яго, і ён, ускладаючы рукі на кожнага, аздараўляў іх. З многіх выходзілі таксама дэманы, якія крычалі і казалі: «Ты Христос, Сын Божий», і, сварачыся на іх, не дазваляў гаварыць, што яны ведаюць, што ён Христос. А калі настаў дзень, ён, выйшаўшы, аддаліўся на пустыннае месца. І народ шукаў яго, і прыйшоў да яго, і стараліся затрымаць, каб не адыходзіў ад іх. Але ён гаворыць ім: «Трэба, каб я і іншым гарадам нёс добрую вестку пра валадарства Божае, бо я дзеля гэтага пасланы». І далей навучаў у сінагогах Юдэі. Евангелле паводле Лукі, раздзел 5. І сталася, калі натоўп ціснуўся да яго слухаць слова Божае, а ён стаяў каля возера Генезарэт, убачыў 2 лодкі, што стаялі пры беразе возера. Рыбакі з іх выйшлі і паласкалі сеткі. Дык Ісус, увайшоўшы ў адну лодку, што была Сімонава, папрасіў, каб адплылі крыху ад берага, і, седзячы, навучаў людзей з лодкі. А як скончыў прамаўляць, сказаў Сімону: «Паплыві на глыбіню, ды закіньце сеткі вашыя на лоўлю». А Сімон адказаў яму: «Вучыцель, мы ўсю ноч працуючы нічога не злавілі, аднак на тваё слова закіну сетку». Nevertheless, at thy word I will let down the net. А калі гэта зрабілі, злавілі так многа рыбы, што сетка рвалася.
Дык махнулі таварышам, якія былі ў другой лодцы, каб яны прыйшлі і дапамаглі ім. Дык прыйшлі і запоўнілі абедзве лодкі так, што ледзь не танулі. Калі ўбачыў гэта Сімон Пётра, упаў да кален Ісуса, кажучы: «Адыдзі ад мяне, бо я чалавек грэшны, Господзе». Бо ад такога налову рыбы, што яны злавілі, яго ды ўсіх, што з ім былі, ахапіў жах. Таксама і Якуба, і Яна, сыноў Зебядзеевых, таварышаў Сімона. І гаворыць Ісус Сімону: «Не бойся, адгэтуль ужо людзей лавіць будзеш». І, выцягнуўшы лодкі на бераг, пакінулі ўсё і пайшлі за ім. І здарылася, калі Ісус быў у адным горадзе, вось прыйшоў адзін чалавек цалкам пракажоны, ён, убачыўшы Ісуса, упаў на твар і прасіў яго, кажучы: «Господзе, калі хочаш, можаш мяне ачысціць». І, працягнуўшы руку, Ісус дакрануўся да яго і сказаў: «Хачу, будзь ачышчаны». І зараз жа праказа сышла з яго. І загадаў яму, каб нікому пра гэта не гаварыў, але сказаў: «Ідзі, пакажыся святару і ахвяруй за сваё ачышчэнне, як загадаў Майсей, на сведчанне ім». Але тым больш разыходзіліся весткі аб ім, і збіраліся вялікія натоўпы людзей, каб паслухаць яго, ды быць аздароўленымі ад сваіх немачаў. Ён жа аддаляўся ў пустыні і маліўся. І сталася. Аднаго дня ён навучаў, і сядзелі фарысеі і заканазнаўцы, што прыйшлі з усіх гарадоў Галілеі і Юдэі і Єрусаліма. І моц Господава была ў яго на аздараўленне. І вось мужчыны прынеслі на ложку чалавека, які быў паралізаваны, і стараліся ўнесці яго і пакласці перад Ісусам. І не знайшоўшы з-за натоўпу, з якога боку паднесці яго, узышлі на дах і праз сталяванне спусцілі яго на ложку на сярэдзіну перад Ісусам. І ён, бачачы іх веру, сказаў: «Чалавеча, адпускаюцца табе грахі твае». І пачалі разважаць кніжнікі і фарысеі, кажучы: «Хто ён, што блюзніць? Хто можа грахі адпускаць, апрача самога Бога?» А Ісус пранік іх разважанне і сказаў, адказваючы ім: «Што вы думаеце ў сэрцах вашых? Што лягчэй сказаць: адпускаюцца табе грахі твае, або устань і хадзі? Але каб вы ведалі, што Сын чалавечы мае ўладу на зямле адпускаць грахі, гаворыць спаралізаванаму: «Кажу табе, падыміся, вазьмі ложак свой ды ідзі ў дом свой». І ён, зараз падняўшыся на віду ўсіх, узяў на чым ляжаў і пайшоў дадому, славячы Бога. Дык усіх ахапіла здзіўленне і славілі Бога, і былі поўныя страху, кажучы: «Бачылі мы сёння дзівосы».
І пасля гэтага выйшаў ён і ўбачыў мытніка на імя Леві, які сядзеў пры мытні, і гаворыць яму: «Ідзі за мною». And he said unto him, Follow me. І ён, пакінуўшы ўсё, падняўся і пайшоў за ім. Затым справіў яму Леві вялікі банкет у доме сваім, і было вялікае мноства мытнікаў і іншых, які ўзлягалі з ім пры стале. Дык наракалі фарысеі і кніжнікі на вучняў яго, кажучы: «Чаму гэта вы з мытнікамі і грэшнікамі ясце і п'яце?» І адказваючы, сказаў ім Ісус: «Нездаровыя патрабуюць лекара, але немачныя. Я прыйшоў клікаць несправядлівых, але грэшнікаў да навяртання». Але яны сказалі яму: «Янавы вучні часта посцяць і моляцца, падобна і фарысейскія, а твае ядуць і п'юць». Ён жа гаворыць ім: «Ці ж можаце змушаць посціць вясельнікаў, пакуль жаніх з імі? Прыйдуць, аднак, дні, калі забраны будзе ад іх жаніх, тады посціць яны будуць у тыя дні». Казаў ім яшчэ для параўнання: «Ніхто латы з адзення новага не прышывае да старога адзення, бо і новае раздзярэ, ды лата з новага не надаецца да старога. Ніхто таксама новага віна не лье ў старыя мяхі, бо новае віно разрывае мяхі, і само разальецца, і мяхі прападуць. Але віно новае трэба ўліваць у новыя мяхі, тады адно і другое зберагаецца. Ды ніхто, п'ючы старое, не хоча адразу новага, бо кажа: старое лепшае». Евангелие паводле Лукі, раздзел 6. І сталася ў суботу, калі праходзіў ён праз пшанічнае поле, вучні яго зрывалі каласы, расціралі зярняткі рукамі ды елі. Некаторыя фарысеі сказалі, што гэта робіце, чаго нельга рабіць у суботу. І адказваючы, Ісус сказаў ім: «Ці вы не чыталі, што зрабіў Давід, калі быў галодны сам, і тыя, што з ім былі? Як увайшоў у дом Божы і сам браў хлябы пакладныя і еў, ды даў тым, што з ім былі, хоць не належацца іх есці нікому, толькі святарам. І казаў ім: Сын чалавечы ёсць гаспадар і суботы». У іншую суботу здарылася таксама, што Ісус увайшоў у сінагогу і навучаў. І быў там чалавек, які меў сухую правую руку, а кніжнікі і фарысеі сачылі за ім, ці будзе ў шабат аздараўляць, каб знайсці прычыну абвінаваціць яго. Але ён ведаў думкі іх і гаворыць чалавеку, які меў сухую руку: «Падыміся і стань на сярэдзіне». І ён, падняўшыся, устаў. Тады гаворыць ім Ісус: «Пытаюся вас, ці можна ў суботу добрыя справы рабіць, ці благія, жыццё ўратаваць, ці загубіць?» І, азірнуўшы навокал на ўсіх, сказаў чалавеку: «Выцягні руку тваю». І ён выцягнуў, і здаровай сталася рука яго, як і другая. А яны прыйшлі ў шал і радзіліся між сабой, што зрабіць з Ісусам. І сталася ў тыя дні. Пайшоў ён на гару маліцца, ды правёў усю ноч у малітве да Бога. І калі настаў дзень, ён паклікаў вучняў сваіх, ды выбраў паміж іх 12, якіх і назваў апосталамі: Сімона, якога пераназваў Пётрам, і Андрэя, брата яго, Якуба і Яна, Піліпа і Баўтрамея,
Bartholomew, Матвея і Тамаша, Якуба Алфеєвага і Сімона, якого завуть Зелот, and Thomas. James, the son of Alphaeus, and Simon called Zelotes, там, Юду Якубовага ды Юду Іскарыёта, які зрабіўся здраднікам. and Judas Iscariot, which also was the traitor. І, выйшаўшы з імі, затрымаўся на роўным месцы разам з натоўпам сваіх вучняў, ды з вялікім мноствам людзей з усёй Юдэі і Іерусаліма, з узбярэжжа Тыра і Сідона, Which came to hear him and to be healed of their diseases. што прыйшлі, каб паслухаць яго і быць аздароўленымі ад сваіх хваробаў, і тымі, што пакутвалі ад нячыстых духаў, і былі аздароўлены. І ўвесь натоўп людзей стараўся дакрануцца да яго, бо ад яго выходзіла моц ды аздараўляла ўсіх. І ён, узняўшы вочы свае на вучняў сваіх, казаў: «Шчасныя убогія, бо вашая ёсць валадарства Божае. Шчасныя, што цяпер галадаеце, бо будзеце насычаны. Шчасныя, што цяпер плачаце, бо будзеце смяяцца. Шчасныя вы будзеце, калі вас людзі будуць мець у нянавісці, і калі вас адпіхнуць, і праклінаць вас будуць, і знеслаўляць імя вашае як ліхое дзеля Сына Чалавечага. Весяліцеся ў той дзень і радуйцеся. Вось бо ўзнагарода вашая шчодрая ў небе, бо так рабілі прарокам бацькі іх». Але гора вам, багацеі, бо маеце суцяшэнне вашае. Гора вам, што цяпер насычаныя, бо будзеце галодныя. Гора вам, што цяпер смеяцеся, бо будзеце сумаваць і плакаць. Woe unto you that laugh now, for ye shall mourn and weep. Гора вам, калі аб вас добра гаварыць будуць, бо так фальшывым прарокам рабілі бацькі іх. Але кажу вам, тым, хто слухае, любіце непрыяцеляў вашых, добра рабіце тым, што вас ненавідзяць, дабраслаўляйце тых, што вас праклінаюць, і маліцеся за тых, што вас ачарняюць. А хто б цябе ўдарыў шчаку, падстаў яму і другую, і таму, хто забірае тваю вопратку, не забараняй узяць і туніку. And him that taketh away thy cloak, forbid not to take thy coat also. Кожнаму, хто цябе просіць, дай, і ад таго, хто забірае нешта тваё, не патрабуй Him that taketh away thy goods, ask them not again. назад. And as ye І як вы хочаце, каб вам людзі рабілі, так і вы ім рабіце. І калі любіце тых, што вас любяць, якая вам падзяка, бо і грэшнікі любяць тых, якія іх любяць. for sinners also love those that love them. І калі вы робіце дабро тым, што вам дабро робяць, якая ж вам падзяка, бо нават грэшнікі так робяць. І калі пазычаеце тым, ад якіх спадзяецеся звароту, дык якая ж вам падзяка, бо і грэшнікі грэшнікам пазычаюць, каб вярнулі ім столькі ж. Вы ж любіце непрыяцеляў вашых і рабіце дабро ім, і давайце пазыку, нічога назад не спадзяючыся. І ўзнагарода вашая будзе вялікай, і вы будзеце сынамі ўзвышняга, бо ён спагадны і да няўдзячных і благіх. Будьце ж міласэрныя, як і ваш айцец міласэрны.
Не судзіце і не будзеце асуджаны. Не абвінавачвайце і не будзеце абвінавачаны. Адпускайце і вам будзе адпушчана. Давайце і будзе вам дадзена. Меркай добрай, поўнай, патрэсенай і зверхам дадуць вам на ўлонне вашае. Бо такой самай меркай, што вы мераеце, будзе вам адмерана. І сказаў ім для параўнання: ці можа сляпы весці сляпога, ці не абодва ўваляцца ў яму? Вучань не большы за настаўніка, але навучаны ўсяму будзе як настаўнік яго. Чаму бачыш сцяблінку ў воку брата твайго, а бервяна ў сваім воку не бачыш? Або як можаш казаць брату твайму: дазволь, братка, выняць сцяблінку з вока твайго, а бервяна, што ў тваім воку не бачыш? Крывадушнік, вынь перш бервяно з твайго вока, а тады пабачыш, як выняць сцяблінку з вока брата твайго. І няма ані дрэва добрага, каб радзіла благія плады, ані благога дрэва, каб радзіла добрыя плады. Бо кожнае дрэва пазнаецца па сваім плодзе. Таксама не збіраюць фігаў з церняў або вінаграду з ажыны. For of thorns men do not gather figs, nor of a bramble bush gather they grapes. Добры чалавек дабывае з добрай скарбонкі сэрца свайго дабро, а благі чалавек з ліхой скарбонкі сэрца свайго дабывае ліхоцце, бо ад перапоўненасці сэрца гавораць яго вусны. Чаму прызываеце мяне, Господзе, Господзе, і не выконваеце таго, што вам кажу? Кожны, хто прыходзіць да мяне і слухае словы мае, і выконвае іх, пакажу вам, да каго ён падобны. Ён падобны да чалавека, які збудаваў дом і ўкапаўся глыбока, і паклаў падмурак на скале. А калі нахлынула паводка, ударыла рака ў той дом і не змагла яго зварухнуць, бо добра быў ён пабудаваны. А той, хто слухае і не выконвае, падобны да чалавека, што збудаваў свой дом на зямлі без падмурка, на які націснула рака і зараз паваліўся, і разбурэнне дому таго было вялікае. Евангелие паводле Лукі, раздзел 7. А калі напоўніў ён сваімі словамі вушы людзей, што слухалі яго, накіраваўся ў Кафарнаум. А ў аднаго сотніка слуга, які быў яму вельмі дарагі, быў моцна хворы і пры смерці. І калі пачуў ён пра Ісуса, паслаў да яго старшыняў юдэйскіх, просячы яго, каб прыйшоў і аздравіў слугу яго. Калі яны прыйшлі да Ісуса, шчыра прасілі яго, кажучы: варты ён, каб гэта яму зрабіў. Бо ён любіць наш народ, нават пабудаваў нам сінагогу. Дык Ісус пайшоў з імі, а калі ўжо быў недалёка ад дома, паслаў сотнік сяброў сказаць яму: «Господзе, не турбуйся, бо я не варты, каб ты ўвайшоў пад дах мой. Бо лічу, што і сам я не варты прыйсці да цябе, але скажы слова, і паздаравее слуга мой. Бо і я, чалавек пастаўлены пры ўладзе, маю пад сабой жаўнераў і кажу аднаму: ідзі, і ён ідзе, а другому: прыйдзі, і ён прыходзіць, і слузе свайму: рабі гэта, і ён робіць». Ісус, пачуўшы гэта, здзівіўся дзеля яго, ды, звярнуўшыся да тых, што ішлі за ім у натоўпе, сказаў: «Кажу вам, нават у Ізраілі не знайшоў я такой веры». І тыя, што былі пасланыя, калі вярнуліся дамоў, знайшлі слугу здаровым.
І сталася пасля, адышоў у горад, які называецца Наім, і з ім ішлі вучні яго ды вялікі натоўп людзей. А калі падыходзіў да брамы горада, якраз выносілі нябожчыка, адзінага сына маці сваёй, якая была ўдавой, ды і мноства людзей з горада ішлі з ёю. Калі ўбачыў яе Господ, пашкадаваў яе ды сказаў ёй: «Не плач». І падышоў і дакрануўся да труны, а тыя, што неслі, спыніліся і гавораць: «Юнача, кажу табе, устань». І сеў той, які быў мёртвы, і пачаў гаварыць, і ён аддаў яго маці яго. Дык усіх ахапіў страх, і славілі Бога, кажучы: «Вялікі прарок паўстаў сярод нас». Ды Бог наведаў народ свой. І разнесліся словы гэтыя па ўсёй Юдэі і па ўсім наваколлі. І паведамілі Яну вучні яго пра ўсё гэта. Дык Ян паклікаў 2 сваіх вучняў і паслаў іх да Господа, кажучы: «Ці ты той, які мае прыйсці, ці нам чакаць другога?» Як толькі яны прыйшлі да яго, сказалі: «Ян Хрысціцель паслаў нас да цябе, кажучы: ці ты той, які мае прыйсці, ці нам чакаць другога?» У той час Ісус аздаравіў многіх ад хвароб і ад пакут, і ад ліхіх духаў, ды многім сляпым даў зрок. אני רואה אותך. אני רואה את כולם. אוי! אני הולך בנקווי. І адказваючы, сказаў ім Ісус: «Ідзіце і абвясціце Яну, што вы бачылі і чулі. Сляпыя бачаць, кульгавыя ходзяць, пракажоныя ачышчаюцца, глухія чуюць, мёртвыя ўваскрасаюць, убогім добрая вестка абвяшчаецца, і шчасныя тыя, што з мяне не згоршацца». І калі адышліся пасланцы Яна, пачаў ён казаць пра Яна да народа: «Што вы выйшлі глядзець у пустыню? Ці трысціну, якую вецер калыша? Ды што вы выйшлі пабачыць? Мо чалавека, што апрануты ў мяккія шаты? Вось тыя, што ў багатых шатах ды ў раскошы ў дамах царскіх жывуць. Дык што вы выйшлі пабачыць? Прарока? Так, кажу вам, і больш за прарока. Ён той, аб кім напісана: «Вось жа я пасылаю анёла майго перад абліччам тваім, які прыгатуе дарогу тваю перад табою. Бо кажу вам, між народжаных жанчынамі няма большага за Яна, але найменшы ў валадарстве Божым большы за яго». І ўвесь народ, які яго чуў, і мытнікі славілі справядлівасць Божую, хрысцячыся хростам Янавым. Фарысеі ж і заканазнаўцы пагарджалі задумай Божай аб сабе і не прынялі хросту ад яго. І сказаў Господ: «З кім мог бы параўнаць я гэтае пакаленне людзей і да каго яны падобны? Яны падобны да хлапчанят, што сядзяць на рынку і кажуць адны да другіх: мы гралі вам на жалейцы, а вы не скакалі, галасілі мы, а вы не плакалі. Прыйшоў Ян Хрысціцель, які хлеба не еў і віна не піў, і вы кажаце: дэмана мае. Прыйшоў сын чалавечы, які есць і п'е, і вы кажаце: вось чалавек абжора і п'яніца, прыяцель мытнікаў і грэшнікаў.
і апраўдана мудрасць усімі яе сынамі. Адзін фарысей запрасіў яго да сябе на пасілак, і ён, увайшоўшы ў дом фарысея, узлёг. And he went into the Pharisee's house and sat down to meat. І вось адна жанчына, што была ў горадзе грэшніцай, як даведалася, што ён узлягае пры стале ў доме фарысея, прынесла алябастравую пасудзіну алейку ды, стаўшы ззаду каля ног яго, пачала, плачучы, слязьмі абліваць ногі яго і абцірала валасамі сваёй галавы, ды цалавала ногі яго і намашчала іх алейкам. Бачачы гэта, фарысей, што запрасіў яго, падумаў, кажучы ў душы сваёй: каб ён быў прарокам, ведаў бы, што гэта за жанчына, якая датыкаецца да яго, бо яна грэшніца. І адказваючы, сказаў яму Ісус: Сімоне, маю табе нешта сказаць. А ён гаворыць: вучыцель, кажы. Нейкі пазычальнік меў 2 даўжнікоў. Адзін быў яму 500 дынараў вінаваты, а другі 50. Калі не мелі з чаго аддаць, дараваў ім абодвум. Дык які з іх больш удзячны яму? Сімон, адказваючы, сказаў: думаю, што той, якому болей дараваў. А ён сказаў яму: добра ты рассудзіў. І, павярнуўшыся да жанчыны, сказаў Сімону: бачыш гэтую жанчыну? Увайшоў я ў дом твой, і ты не падаў мне вады на ногі, а яна слязамі абмыла ногі мае і валасамі сваімі абцёрла. Ты мне пацалунку не даў, а яна, як толькі ўвайшла, не перастае цалаваць ногі мае. Не намасціў ты галавы маёй, а яна ногі мае намасціла алейкам. Дзеля таго кажу табе, адпускаюцца многія грахі ёй, бо многа ўзлюбіла, а каму менш адпускаецца, той менш і любіць. Сказаў затым ёй: адпускаюцца грахі твае. І тыя, што ўзлягалі разам з ім, сталі гаварыць між сабой: хто ён, што нават грахі адпускае? Затым сказаў Ісус жанчыне: вера твая збавіла цябе. Ідзі ў супакоі. כי בני העולם הזה ערומים. איש אחד שלח את עבדו אל השוק לקנות לו לחם. קרבו והקשיבו. בן האדם יעשה כן גם להם, אחרי אשר לקח את הסוס וירכב עליו. שמעו לדבריי. Евангелие паводле Лукі, раздзел 8. І сталася потым, хадзіў ён па гарадах і вёсках, навучаючы і абвяшчаючы добрую вестку аб Божым валадарстве, і былі з ім 12, і некалькі жанчын, якіх ён вылечыў ад ліхіх духаў і ад немачаў, Марыя, якую звалі Магдаленай, з якой выйшла 7 дэманаў, Йоанна, жонка Хузы, пракуратара Ірадавага, і Зузана, і многа іншых, якія дапамагалі яму з маёмасці сваёй. А калі сабраўся вялікі натоўп, ды і з розных гарадоў спяшаліся да яго, ён сказаў у параўнанне: выйшаў сейбіт сеяць зерне сваё. І калі сеяў, адно ўпала пры дарозе, і было стаптана, ды птушкі нябесныя падзяўблі яго. А другое ўпала на камень, і, ўзышоўшы, засохла, бо не мела вільгаці. Трэцяе ўпала між церняў, і церні, вырасшы, адразу заглушылі яго. Чацвёртае упала на добрую зямлю, і калі вырасла, дало плод у 100 разоў большы. Гэта кажучы, усклікваў: хто мае вушы слухаць, хай слухае.
Пыталіся затым вучняў яго, што значыць гэтая прыпавесць. Ён ім сказаў: «Вам дадзена ведаць таямніцы валадарства Божага, а іншым яны праз прыпавесці, хоць гледзячы яны не бачаць і слухаючы не разумеюць». А гэта такое параўнанне. Зерне – гэта Слова Божае. А што пры дарозе, гэта тыя, што слухаюць, ды пасля прыходзіць д'ябал і вырывае слова з сэрца іхняга, каб не паверыўшы, не былі збаўлены. А што на камяні, гэта тыя, што слухаюць, ды з радасцю прымаюць слова, але не маюць карэняў і вераць да часу, і ў час згаршэння адпадаюць. Каторая ж упала паміж церняў, гэта тыя, што слухаюць, але ідучы клопатамі і багаццем і раскошаю жыцця, заглушаюцца і не прыносяць плода. А што ў добрай зямлі, гэта тыя, што добрым і шчырым сэрцам слухаючы слова, берагуць яго, ды прыносяць плады ў цярплівасці. Ніхто, запаліўшы свечку, не ставіць яе пад пасудзіну або пад ложак, але ставіць на падсвечніку, каб бачылі святло тыя, што ўваходзяць. Бо няма нічога схаванага, што не было б выяўлена, ані таемнага, што б не спазналася і не выйшла наяву. Глядзіце ж, як вы слухаеце, бо хто мае, будзе яму дададзена, а хто не мае, у таго нават тое, што яму здаецца ён мае, будзе аднята. Тады прыйшлі да яго маці і браты яго і не маглі падысці з-за натоўпу людзей і паведамілі яму: «Маці твая і браты твае стаяць звонку, жадаючы цябе пабачыць». А ён, адказваючы, сказаў ім: «Маці мая і браты мае – гэта тыя, што слухаюць Слова Божае і выконваюць яго». І сталася аднаго дня, што Ісус з вучнямі сваімі ўвайшоў у лодку і гаворыць ім: «Пераправімся праз возера». І паплылі. І калі яны плылі, задрамаў. І наляцеў моцны вецер на возера, і хвалі залівалі іх, так што апынуліся ў небяспецы. І падышоўшы, абудзілі яго, кажучы: «Вучыцель, вучыцель, мы гінем». Дык ён устаў і накрычаў на вецер і хваляванне вады, і яны супакоіліся, і настала ціша. І сказаў ім: «Дзе ваша вера?» Яны ж напалоханы былі здзіўлены, кажучы адзін аднаму: «Як ты лічыш, хто ён, што вятрам і вадзе загадвае, і яны яго слухаюць?» Затым паплылі яны ў краіну Гергезенскую, што насупраць Галілеі. І калі выйшаў ён на бераг, сустрэў яго чалавек нейкі з горада, апанаваны дэманамі. І ўжо доўгі час не ўскладаў ён адзення і не жыў у доме, але ў магілах. І як убачыў ён Ісуса, упаў перад ім, закрычаўшы, і моцным голасам сказаў: «Што табе да мяне, Ісус, сын Бога Ўзвышняга? Малю цябе, каб мяне не мучыў». Бо Ісус загадаў нячыстаму духу, каб ён выйшаў з чалавека. А той ужо ад даўнейшага часу валодаў ім. І звязвалі яго ланцугамі, і трымалі ў путах, і парваўшы ланцугі, быў ён гнаны дэманам у пустыню. Дык запытаўся ў яго Ісус, кажучы: «Якое тваё імя?» А ён сказаў: «Легіён», бо многа дэманаў увайшло ў яго. І прасілі яны, каб не загадваў ім ісці ў бездань. А там на гары пасвіўся вялікі статак свінняў. Дык прасілі ў яго, каб дазволіў ім увайсці ў іх, і дазволіў ім. І тады выйшлі дэманы з чалавека, і ўвайшлі ў свінняў, і статак рынуўся са стромы ў возера і патануў. Бачачы, што здарылася, пастухі ўцяклі і расказалі пра гэта ў горадзе і ў вёсках. Дык выйшлі паглядзець, што сталася, і прыйшлі да Ісуса і ўбачылі, што чалавек, з якога выйшлі дэманы, сядзіць апрануты і ў здаровым розуме ля ног Ісуса і апанаваў іх страх. А тыя, што бачылі, расказалі ім, як ён быў аздароўлены і як цярпеў пакуту ад дэмана. І ўвесь шматлікі народ краіны Гергезенскай прасіў яго, каб ён пакінуў іх, бо былі ахоплены вялікім страхам. І Ісус, увайшоўшы ў лодку, вярнуўся. А той чалавек, з якога выйшлі дэманы, прасіў яго, каб застацца пры ім. Але Ісус адправіў яго, кажучы: «Вярніся ў дом твой і расказвай, што ўчыніў табе Бог». І ён пайшоў, абвяшчаючы па ўсім горадзе, што Ісус учыніў яму.
Калі Ісус вярнуўся, пераняў яго натоўп людзей, бо ўсе яго чакалі. І вось прыйшоў чалавек на імя Яір. Ён быў начальнік сінагогі і ўпаў да ног Ісуса, просячы яго, каб увайшоў у дом яго. Бо памірала яго дачка адзіная, не маючы яшчэ і 12 гадоў. І калі Ісус ішоў, народ націскаў яго. І адна жанчына была 12 гадоў крывацечнай. Яна выдала на лекараў усю сваю маёмасць, і ніхто яе не аздаравіў. Яна падышла ззаду і дакранулася да краю шаты яго, і ў той жа час спынілася цячэнне крыві ў яе. І гаворыць Ісус: «Хто дакрануўся да мяне?» А калі ўсе адмаўляліся, Пётр сказаў: «Вучыцель, людзі націскаюць на цябе і штурхаюць». Ісус жа сказаў: «Нехта дакрануўся да мяне, бо ведаю, што моц выйшла з мяне». А жанчына, бачачы, што яна не ўтаілася, падышла ў трымценні і ўпала перад ім. І перад усім народам прызналася, чаму дакранулася да яго, і як адразу паздаравела. А Ісус сказаў ёй: «Дачка, вера твая збавіла цябе, ідзі ў супакоі». Калі ён яшчэ гаварыў, хтосьці прыйшоў з дому начальніка сінагогі, кажучы яму: «Дачка твая памёрла, не турбуй больш вучыцеля». Але Ісус, пачуўшы гэта слова, адказаў яму: «Не бойся, толькі вер, і будзе яна збаўлена». І калі Ісус прыбыў у дом, не дазволіў нікому ўвайсці, адно Пётры, Яну і Якубу разам з бацькам і маці дзяўчынкі. А ўсе плакалі і галасілі па ёй. А ён сказаў: «Не плачце, бо яна не памёрла, але спіць». Дык смяяліся з яго, ведаючы, што яна памёрла. А ён, узяўшы яе за руку, усклікнуў, кажучы: «Дзяўчынка, устань!» І вярнуўся ў яе дух, і яна зараз устала, і ён загадаў даць ёй есці. І аслупянелі яе бацькі, якім загадаў, каб нікому не гаварылі аб тым, што сталася. And behold, there came a man named Jairus, and he was a ruler of the synagogue. And he fell down at Jesus' feet and besought him that he would come into his house. For he had one only daughter, about 12 years of age, and she lay a-dying. But as he went, the people thronged him, and a woman having an issue of blood 12 years, which had spent all her living upon physicians, neither could be healed of any, came behind him and touched the border of his garment. And immediately her issue of blood stanched. And Jesus said, "Who touched me?" When all denied, Peter and all they that were with him said, "Master, the multitude throng thee and press thee, and sayest thou, Who touched me?" And Jesus said, "Somebody hath touched me, for I perceive that virtue is gone out of me." When the woman saw that she was not hid, she came trembling, and falling down before him, she declared unto him before all the people for what cause she had touched him, and how she was healed immediately. And he said unto her, "Daughter, be of good comfort, thy faith hath made thee whole." Go in peace. While he yet spake, there cometh one from the ruler of the synagogue's house, saying to him, "Thy daughter is dead, trouble not the master." But when Jesus heard it, he answered him, saying, "Fear not, believe only, and she shall be made whole." And when he came into the house, he suffered no man to go in save Peter and James and John, and the father and the mother of the maiden. And all wept and bewailed her. But he said, "Weep not. She is not dead, but sleepeth." And they laughed him to scorn, knowing that she was dead. And he put them all out, and took her by the hand, and called, saying, "Maid, arise." And her spirit came again, and she arose
straight way. And he commanded to give her meat, and her parents were astonished. But he charged them that they should tell no man what was done. Then he called Евангелие паводле Лукі, раздзел 9. and gave them Склікаўшы 12, Ісус даў ім уладу і моц над усімі дэманамі, і каб яны аздараўлялі ад хвароб. І паслаў іх прапаведаваць валадарства Божае і аздараўляць хворых. І сказаў ім: «Не бярыце нічога ў дарогу, ані кія, ані торбы, ані хлеба, ані грошай, ані дзвюх вопратак. neither bread, neither money, neither have two coats apiece. Ды ў які дом увойдзеце, там заставайцеся і не выходзьце адтуль. І калі б дзе вас не прынялі, выходзячы з таго горада, пыл абтрасіце з ног вашых на сведчанне супраць іх». Дык яны, выйшаўшы, абыходзілі вёскі, несучы добрую вестку і аздараўляючы ўсюду. А тэтрарх Ірад пачуў пра ўсё, што адбывалася, і не ведаў, што аб гэтым думаць, бо адны казалі: «Ян уваскрос з мёртвых», другія: «Ілля з'явіўся», а трэція: «Адзін з даўнейшых прарокаў уваскрос». І гаворыць Ірад: «Яну я адсёк галаву, хто ж тады той, аб якім чую такое?» І стараўся пабачыць яго. Апосталы, вярнуўшыся, расказалі яму пра ўсё, што зрабілі. Дык, узяўшы іх з сабою, адышоў у пустыннае месца каля горада, які называўся Бетсайда. Калі пра гэта даведаліся натоўпы, пашлі за ім, і ён прыняў іх і прамаўляў ім аб валадарстве Божым, а тых, што патрабавалі лячэння, аздараўляў. He received them and spake unto them of the kingdom of God, and healed them that had need of healing. קבלו אותה ילדיי, ויתנו ידם בעבודת השדה. ירד הנטל. А дзень пачаў сыходзіць, і, падышоўшы да яго, 12 сказалі яму: «Адпусці людзей, каб пайшлі ў паселішчы і вёскі, што навокал, і знайшлі, што паесці, бо тут мы ў пустынным месцы». А ён гаворыць ім: «Вы дайце ім есці». Яны сказалі: «Не маем нічога, толькі 5 хлябоў і 2 рыбы. Хіба толькі пойдзем і купім ежы на ўвесь гэты натоўп?» Бо было каля 5000 мужчын. Дык гаворыць Ісус сваім вучням: «Зрабіце, каб яны паселі радамі па 50». І яны зрабілі так і размясцілі ўсіх. А ён, узяўшы 5 хлябоў і 2 рыбы, зірнуў на неба і дабраславіў іх, і ламаў і даваў вучням сваім, каб яны клалі перад людзьмі.
І елі ўсе, і наеліся, і сабрана было таго, што засталося ў іх 12 кашоў кавалкаў. And there was taken up of fragments that remained to them 12 baskets. І сталася, калі ён адзін маліўся, а з ім былі вучні, спытаўся ён у іх, кажучы: «За каго лічаць мяне людзі?» А яны, адказваючы, сказалі: «За Яна Хрысціцеля, а другія за Іллю, а іншыя кажуць: адзін з даўнейшых прарокаў уваскрос». І сказаў ён ім: «А вы за каго мяне лічыце?» Адказваючы, сказаў Пётра: «За Хрыста Божага». Ён, аднак, прыгразіўшы ім, загадаў, каб нікому гэтага не казалі, кажучы: «Трэба, каб сын чалавечы шмат цярпеў і быў адкінуты старшынямі і першасвятарамі і кніжнікамі, і каб быў забіты і на трэці дзень уваскрос». А ўсім казаў: «Калі хто хоча ісці за мной, хай адрачэцца самога сябе, і возьме крыж свой штодзённы і ідзе следам за мною. І хто б хацеў душу сваю ратаваць, загубіць яе, а хто загубіць душу сваю за мяне, выратуе яе. Бо што за карысць чалавеку, калі б увесь свет здабыў, але сабе загубіў або сабе шкоду зрабіў? Бо калі хто пасаромеецца мяне і слоў маіх, таго і сын чалавечы пасаромеецца, калі прыйдзе ў славе сваёй і айца, і святых анёлаў. Сапраўды кажу вам, некаторыя з тых, што тут стаяць, не спазнаюць смерці, перш чым не пабачаць валадарства Божага. І сталася, амаль праз 8 дзён пасля гэтых слоў, ён узяў з сабой Пётру і Яна і Якуба і ўзышоў на гару, каб памаліцца. І сталася, калі маліўся, аблічча яго перамянілася, і адзенне яго зрабілася бліскуча белым. І вось два мужы гаварылі з ім, а гэта былі Майсей і Ілля, якія, з'явіўшыся ў славе, гаварылі аб яго сыходзе, які меў адбыцца ў Єрусаліме. Пётр ж і тыя, што з ім, былі змораны сном, а абудзіўшыся, убачылі славу яго і двух мужоў, якія стаялі з ім. І сталася, калі яны адыходзілі ад яго, Пётр гаворыць Ісусу: «Вучитель, добра нам тут быць, зробім 3 палаткі, табе адну, Майсею адну і Іллі адну», не ведаючы, што гаварыў. А калі ён гэта гаварыў, з'явілася воблака і засланіла іх, і спалохаліся яны, калі пачалі ўваходзіць у воблака. І пачуўся голас з воблака, які казаў: «Гэта сын мой улюбёны, яго слухайце». І калі голас сціх, Ісус застаўся адзін, і яны маўчалі і нікому не расказвалі ў тыя дні нічога з таго, што бачылі. І сталася на наступны дзень, калі сыходзілі з гары, збегся да іх вялікі натоўп. І вось адзін чалавек з натоўпу закрычаў, кажучы: «Настаўнік, малю цябе, глянь на майго сына, бо ён у мяне адзін. І вось жа дух хапае яго, і ён раптоўна крычыць, ды кідае яго з пенай, і ледзь выходзіць з яго, катуючы яго. І я прасіў вучняў тваіх, каб яны выгналі яго, але не змаглі». Тады Ісус, адказваючы, сказаў: «О, род няверны і пераваротны, дакуль буду сярод вас, ды буду вас цярпець. Прывядзі сына твайго сюды». А калі падыходзіў, таргануў яго дэман і кінуў яго. Але Ісус прыгразіў духу нячыстаму і аздаравіў юнака і аддаў яго бацьку яго. Таму ўсе аслупянелі з магутнасці Бога, а калі ўсе дзівіліся ўсяму, што ён рабіў, сказаў вучням сваім: «Укладзіце ў вушы свае гэтыя словы. Сын чалавечы будзе выдадзены ў рукі людзей». Але яны тады не разумелі гэтага слова, бо было закрыта перад імі, каб не маглі ўцяміць яго, а баяліся запытацца ў яго аб гэтым слове. З'явілася ж у іх думка, хто з іх большы. А Ісус, ведаючы
думкі сэрца іх, узяўшы дзіця, паставіў яго каля сябе і гаворыць ім: «Хто прыме гэтае дзіця ў імя маё, той мяне прымае. Бо хто мяне прымае, прымае таго, хто мяне паслаў. Бо хто найменшы сярод вас усіх, той ёсць большы». Адказваючы, Ян сказаў: «Вучыцель, мы бачылі, як нехта ў імя тваё выганяў дэманаў, і мы забаранілі яму, бо ён не ходзіць з намі». І гаворыць яму Ісус: «Не забараняйце, бо хто не супраць вас, той за вас». І сталася, калі набліжаліся дні зыходу яго, ён звярнуў аблічча сваё, каб ісці ў Єрусалім, і паслаў перад сабой вестуноў. І пакрочыўшы, яны ўвайшлі ў паселішча самаранскае, каб прыгатаваць для яго прыстанішча. Але не прынялі яго, бо меў And Jesus rebuked the unclean spirit and healed the child and delivered him again to his father. выгляд таго, хто ідзе ў Єрусалім. Калі ўбачылі гэта вучні яго, Якуб і Ян, то сказалі: «Господзе, хочаш, мы скажам, каб сышоў агонь з неба і спаліў іх, як і Ілля зрабіў?» Але ён, павярнуўшыся, прыгразіў ім і сказаў: «Не ведаеце, якога вы духа, бо сын чалавечы прыйшоў не знішчыць душы людскія, але збавіць». І пайшлі ў другое паселішча. І калі яны ішлі дарогаю, нехта сказаў яму: «Пайду за табой, куды толькі пойдзеш». І гаворыць яму Ісус: «Лісы маюць норы, і птушкі нябесныя гнёзды, а сын чалавечы не мае дзе б галаву прытуліць». А іншаму гаворыць: «Ідзі за мной». А той сказаў: «Господзе, дазволь мне перш пайсці і пахаваць бацьку майго». Але Ісус сказаў яму: «Пакінь, хай мёртвыя хаваюць сваіх мёртвых, а ты ідзі і абвяшчай валадарства Божае». А іншы гаворыць: «Пайду за табой, Господзе, але дазволь мне перш развітацца з тымі, хто дома». Але Ісус гаворыць яму: «Ніхто не прыдатны да валадарства Божага, хто складае руку сваю на плуг і азіраецца назад». Whosoever shall receive this child in my name receiveth me, and whosoever shall receive me receiveth him that sent me. For he that is least among you all, the same shall be great. And John answered and said, Master, we saw one casting out devils in thy name, and we forbade him, because he followeth not with us. And Jesus said unto him, Forbid him not, for he that is not against us is for us. And it came to pass, when the time was come that he should be received up, he steadfastly set his face to go to Jerusalem. And sent messengers before his face, and they went and entered into a village of the Samaritans to make ready for him. השלום ממך, התוכלו להליננו פה הלילה? מורנו שלחנו אליכם, כי פנינו ירושלימה. חדר ללילה אחד. למה תאמריים? And they did not receive him, because his face was as though he would go to Jerusalem. מדוע יתכונו כך? And when his disciples James and John saw this, they said, Lord, wilt thou that we command fire to come down from heaven and consume them, even as Elias did? But he turned and rebuked them and said, Ye know not what manner of spirit ye are of, for the Son of Man is not come to destroy men's lives, but to save them. ננסה שם. And they went to another village. And it came to pass that as they went in the way, a certain man said unto him, Lord, I will follow thee whithersoever thou goest. And Jesus said unto him, Foxes have holes, and birds of the air have nests, but the Son of Man hath not where to lay his head. And he said unto another, Follow me. But he said, Lord, suffer me first to go and bury my father. Jesus said unto him, Let the dead bury their dead, but go thou and preach the kingdom of God.
And another also said, Lord, I will follow thee, but let me first go bid them farewell which are at home at my house. And Jesus said unto him, No man, having put his hand to the plow and looking back, is fit for the kingdom of God. Евангелие паводле Лукі, раздзел 10. Пасля гэтага Господ вызначыў іншых 72 і паслаў іх перад сабой падвое ў кожны горад і месца, куды меўся пайсці. І казаў ім: «Жніво вялікае, працаўнікоў мала. Дык прасіце гаспадара жніва, каб выслаў працаўнікоў на жніво сваё. Ідзіце, вось я пасылаю вас, як ягнят пасярод ваўкоў. Не насіце з сабой ані капшука, ані торбы, ані пасталоў, ды нікога ў дарозе не вітайце. У які дом увойдзеце, перш скажыце: супакой гэтаму дому. І калі будзе там сын супакою, застанецца на ім супакой ваш, а калі не, вернецца да вас. У тым жа доме заставайцеся, ешце і піце, што ёсць у ім. Працаўнік варты платы сваёй. Не пераходзьце з дома ў дом. І ў які горад увойдзеце і прымуць вас, ешце, што вам пададуць. І аздараўляйце хворых, што ў ім, ды кажыце ім: наблізілася да вас валадарства Божае. А калі ў які горад увойдзеце і не прымуць вас, выходзячы на вуліцы іх, кажыце: нават і пыл, што прыліп нам да ног з вашага горада, абтрасаем мы на вас, а ўсё ж такі ведаеце, што наблізілася валадарства Божае. Кажу вам, што лягчэй будзе Садому ў той дзень, чым гораду таму. Гора табе, Каразін, гора табе, Бетсайда, бо калі б у Тыры і Сідоне гэтыя цуды адбываліся, што ў вас, яны б ужо даўно ў зрэбніцы і попелі седзячы пакаяліся. Аднак лягчэй будзе Тыры і Сідону на судзе, чым вам. І ты, Кафарнаум, ты аж да неба ўзнёсся, дык у пекла будзеш укінуты. Хто вас слухае, мяне слухае, і хто вамі пагарджае, мною пагарджае, а хто мною пагарджае, пагарджае тым, хто мяне паслаў. Затым з радасцю вярнуліся 72, кажучы: «Господзе, нават дэманы паддаюцца нам у імя Тваё». І гаворыць ім: «Я бачыў шатана, што падаў з неба, як маланка. Вось жа я даў вам уладу таптаць змеяў і скарпіёнаў, ды ўсю варожую сілу, і нішто вам не будзе шкодзіць. Аднак не з таго весяліцеся, што духі вам паддаюцца, але з таго радуйцеся, што імёны вашыя запісаны на нябёсах». У той час узрадаваўся ён у Духу Святым і сказаў: «Слаўлю Цябе, Ойча, Господ неба і зямлі, што закрыў гэта перад мудрымі і прадбачлівымі і адкрыў гэта малым. Так, Ойча, бо так спадабалася Табе. Усё дадзена мне айцом маім, і ніхто не ведае, хто ёсць сын, толькі айцец, і хто ёсць айцец, толькі сын, ды каму сын хацеў бы адкрыць». І, звярнуўшыся да вучняў сваіх, сказаў: «Шчасныя вочы, якія бачаць, што вы бачыце. Бо кажу вам, многія прарокі і цары хацелі б бачыць тое, што вы бачыце і не бачылі, і чуць тое, што вы чуеце і не чулі». І вось адзін заканазнаўца ўстаў, выпрабоўваючы яго і кажучы: «Настаўнік, што маю рабіць, каб здабыць жыццё вечнае?» А Ісус сказаў яму: «Што напісана ў законе? Як чытаеш?» Той, адказваючы, сказаў:
Любі Господа Бога твайго усім сэрцам тваім, і ўсёй душой тваёй, і ўсёй моцай тваёй, і ўсім розумам тваім, і бліжняга твайго, як сябе самога. Ісус сказаў яму: добра ты адказаў, рабі гэтак, і будзеш жыць. Той, хочучы апраўдацца, сказаў Ісусу: а хто мой бліжні? Працягваючы, Ісус сказаў: адзін чалавек ішоў з Єрусаліма ў Ерыхон і трапіў да разбойнікаў, якія абрабавалі яго і, пабіўшы, адышлі, пакінуўшы ледзь жывога. and wounded him and departed, leaving him half dead. Здарылася, што гэтаю дарогай праходзіў нейкі святар і, паглядзеўшы на яго, прайшоў міма. And when he saw him, he passed by on the other side. Таксама і Левіт, калі быў недалёка ад таго месца і бачыў яго, прамінуў яго. And passed by on the other side. But a certain А самаранін нейкі, праходзячы гэтай дарогай каля яго і, убачыўшы яго, злітаваўся. Ды падышоўшы, абвязаў раны яго, паліўшы алеем і віном, і, пасадзіўшы на сваю жывёліну, завёз у заезд і даглядаў яго. and set him on his own beast, and brought him to an inn, and took care of him. А назаўтра дастаў 2 дынары і даў гаспадару заезду і гаворыць: апякуйся над ім, а калі больш выдасі, я, як вярнуся, дадам табе. When I come again, I will repay thee. Хто з гэтых 3, здаецца табе, быў бліжнім таму, хто трапіў да разбойнікаў? Ён сказаў: той, хто аказаў яму міласэрнасць. І сказаў яму Ісус: ідзі і ты рабі падобна. Калі ж яны ішлі, ён зайшоў у адно сяленне, і адна жанчына на імя Марта прыняла яго. And a certain woman named Martha received him into her house. І была ў яе сястра на імя Марыя, якая нават села ля ног Господа і слухала яго слова. Марта ж завіхалася старанна ва ўсякай паслузе, потым спынілася і гаворыць: Господі, хіба няма табе справы, што сястра пакінула мяне адну паслугаваць? Дык скажы ёй, каб яна мне дапамагла. І адказваючы, сказаў ёй Господ: Марта, Марта, пра многае ты рупішся і клапоцішся. А адно толькі патрэбна. Марыя выбрала найлепшую долю, якая не будзе аднята ў яе. Евангелие паводле Лукі, раздзел 11. І сталася, калі быў ён у нейкім месцы молячыся, як скончыў, сказаў яму адзін з вучняў яго: Господі, навучы нас маліцца, як і Ян навучыў сваіх вучняў. А ён гаворыць ім: калі моліцеся, кажыце: Ойча наш, які ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашыя, як і мы адпускаем кожнаму нам вінаватаму,
і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. but deliver us from evil. Затым гаворыць ім: хто з вас будзе мець прыяцеля і пойдзе да яго апоўначы і скажа яму: сябра, пазыч мне 3 хлябы, бо прыбыў да мяне мой прыяцель з дарогі і не маю чым яго прыняць? А той знутры адкажа, кажучы: не дакучай мне, дзверы ўжо замкнёныя, і дзеці мае са мной у ложку, не магу ўстаць і даць табе. Кажу вам, нават калі не падымецца і не дасць яму дзеля таго, што з'яўляецца яго прыяцелем, дык дзеля яго дакучлівасці ўстане і дасць, колькі яму трэба. Дык і я вам кажу: прасіце, і будзе вам дадзена, шукайце і знойдзеце, стукайце, і будзе вам адчынена. Бо кожны, хто просіць, атрымлівае, і хто шукае, знаходзіць, і таму, хто стукае, будзе адчынена. І калі ў кагосьці з вас, як у бацькі, сын папросіць рыбу, ці ж замест рыбы дасць яму змяю? Або калі папросіць яйка, ці ж дасць яму скарпіёна? Таму, калі вы хоць і благія, умееце даваць дзецям вашым добрыя дары, дык наколькі ж больш Айцец з неба дасць Духа Святога тым, хто просіць яго. І раз выгнаў ён дэмана, і быў ён нямы. І сталася, калі дэман выйшаў, нямы пачаў гаварыць, і дзівіліся людзі. А некаторыя з іх казалі: моцаю Бельзебула, князя дэманаў, ён выганяе дэманаў. А іншыя, выпрабоўваючы яго, патрабавалі ад яго знаку з неба. Але ён, ведаючы іх думкі, сказаў ім: кожнае царства, падзеленае ў самім сабе, не выстаіць, і дом на дом упадзе. А калі і шатан падзелены ў самім сабе, дык як утрымаецца царства яго? Бо вы кажаце, што я праз Бельзебула выганяю дэманаў. А калі я праз Бельзебула выганяю дэманаў, дык сыны вашыя праз каго выганяюць? Таму яны будуць суддзямі вашымі. Але калі я пальцам Божым выганяю дэманаў, значыць, прыйшло да вас валадарства Божае. Калі ўзброены асілак ахоўвае дом свой, дык у бяспецы тое, што ён мае. А калі дужэйшы ад яго прыйдзе і пераможа яго, дык забярэ ўсю яго зброю, на якую спадзяваўся, і здабычу яго падзеліць. Хто не са мною, той супраць мяне, і хто не збірае са мною, той раскідае. Калі нячысты дух выйдзе з чалавека, бадзяецца па бязводных мясцінах, шукаючы спачынку, і, не знаходзячы яго, кажа: вярнуся ў дом свой, адкуль выйшаў. І калі прыходзіць, знаходзіць яго вымеценым і прыбраным. Тады ідзе і бярэ з сабой 7 іншых духаў, горшых за сябе, ды увайшоўшы, яны пасяляюцца там, і пазнейшыя ў таго чалавека горш за ранейшае. І сталася, калі гэтак навучаў, адна жанчына з натоўпу, узвысіўшы голас, сказала яму: «Шчаснае ўлонне, якое вынасіла цябе, ды грудзі, якія выкармілі цябе». А ён сказаў: «Тым болей шчасныя тыя, што слухаюць Слова Божае, ды захоўваюць яго». А калі сабраліся людзі, пачаў казаць: «Род гэты ёсць род нягодны, шукае знаку, і знак не будзе дадзены яму, толькі знак Ёны прарока. Бо як Ёна быў знакам для нініўцаў, так сын чалавечы будзе знакам для роду гэтага. Царыца з поўдня падчас суда ўваскрэсне разам з людзьмі гэтага пакалення, ды асудзіць іх, бо яна прыбыла з канца зямлі паслухаць мудрасці Саламона, а вось тут большы за Саламона. Мужы з Нінівы стануць на судзе з гэтым пакаленнем і асудзяць яго, бо яны на прызыў Ёны навярнуліся, а вось тут большы за Ёну. Ніхто не запальвае свечкі і не ставіць у сховішча або пад пасудзіну, але на падсвечніку, каб бачылі святло яе ўсе тыя, што ўваходзяць. Светач цела — вока тваё.
Калі вока тваё будзе чыстае, дык і ўсё цела тваё будзе светлае, а калі вока тваё будзе нягодным, дык і ўсё цела тваё цёмным будзе. Дык глядзі, каб святло, якое ў табе, не сталася цемрай. Калі ж усё цела тваё светлым будзе, не маючы ані часткі зацемненай, дык усё будзе светлым, быццам свяцільнік у ззянні сваім асвятляе цябе. І калі ён гаварыў, адзін фарысей запрасіў, каб ён паабедаў у яго. І увайшоўшы, ён узлёг. And he went in and sat down to meat. Але фарысей здзівіўся, бачачы, што Ісус не памыў рукі перад абедам. І гаворыць Господ яму: «Цяпер вы, фарысеі, абмываеце тое, што звонку чары і місы, але тое, што ўнутры вас, поўнае сквапнасці і беззаконня. Неразумныя, ці ж той, хто стварыў знешняе, не стварыў таксама нутра? Лепш давайце людзям міласціну з таго, што ўнутры, і вось усё будзе вам чыстым. Але гора вам, фарысеі, што даеце дзесяціну з мяты і руты і з усякай гародніны, а не звяртаеце ўвагі на суд і любоў Бога. Трэба і гэта выканаць, і таго не адкідаць. Гора вам, фарысеі, што любіце першыя лаўкі ў сінагозе і прывітанне на рынку. Гора вам, бо вы, як магілы, якіх не відаць, і людзі, ходзячы па іх, не ведаюць». Адзін з заканазнаўцаў, адказваючы, гаворыць яму: «Настаўнік, так гаворачы, ты нас зневажаеш». А ён гаворыць: «І вам, заканазнаўцы, гора, бо вы накладаеце на людзей цяжары невыносныя, а самі цяжару нават пальцам вашым не кранаеце. Гора вам, што будуеце магілы прарокам, а вашыя бацькі пазабівалі іх. Сапраўды вы сведчыце і згаджаецеся з учынкамі бацькоў вашых, бо яны іх пазабівалі, а вы ім магілы будуеце. Дзеля таго і мудрасць Божая сказала: пашлю да іх прарокаў і апосталаў, і з іх адных пазабіваюць, а другіх пераследаваць будуць. Каб спагнана была кроў усіх прарокаў, пралітая ад стварэння свету з роду гэтага, пачынаючы ад крыві Абеля аж да крыві Захарыі, які загінуў між ахвярнікам і святыняй. Гэтак кажу вам, будзе спагнана з роду гэтага. Гора вам, заканазнаўцы, што вы ўзялі ключ разумення, і самі не ўвайшлі, і тым, што ўваходзілі, перашкодзілі». І калі ён скончыў, фарысеі і кніжнікі пачалі гвалтоўна наступаць на яго і закідваць пытаннямі пра многае, цікуючы на яго, каб падлавіць у чым-небудзь з яго вуснаў, каб абвінаваціць яго. Евангелле паводле Лукі, раздзел 12. Калі сабраўся велізарны натоўп кругом яго, так што адны на другіх націскалі, пачаў ён гаварыць перш да вучняў сваіх: «Сцеражыцеся кіслі фарысейскай, якая ёсць крывадушнасць, бо няма анічога скрытага, што не было б выяўлена, ані таксама тайнага, чаго б не ўведалі. Бо што вы гаварылі ў цемры, пачуеце ў святле, ды што ў вуха шапталі ў пакоях, будзе абвешчана на дахах. Кажу ж вам, сябрам маім, не бойцеся тых, што забіваюць цела і пасля гэтага нічога болей не могуць зрабіць. А я падказваю вам, каго баяцца. Бойцеся таго, хто па забіцці мае ўладу ўкінуць у пекла. Так кажу вам, яго бойцеся. Ці ж не прадаюць 5 вераб'ёў за 2 асы, але ні адзін з іх не забыты Богам. Але і валасы на галаве вашай усе палічаны. Не бойцеся, вы ж важнейшыя за мноства вераб'ёў. Кажу ж вам, кожны, хто прызнае мяне перад людзьмі, таго і Сын чалавечы прызнае перад анёламі Божымі. А хто зрачэцца мяне перад людзьмі, таго і ён зрачэцца перад анёламі Божымі. І кожнаму, хто скажа слова на Сына чалавечага, будзе адпушчана, але хто б блюзніў на Духа Святога, не будзе таму адпушчана.
А калі вас павядуць у сінагогі і да начальства, і да ўладаў, не турбуйцеся, як і што маеце адказаць, ці што гаварыць. Бо Дух Святы навучыць вас у тую гадзіну, што вам трэба казаць. Нехта з натоўпу гаворыць яму: «Настаўнік, скажы брату майму, каб ён падзяліўся са мною спадчынай». Але ён сказаў яму: «Чалавеча, хто ж паставіў мяне суддзёй і размеркавальнікам над вамі?» Ды сказаў ім: «Зважайце і высцерагайцеся ўсякай хцівасці, бо калі хто і мае дастатак, яго жыццё не ў тым, што мае». І сказаў ім для параўнання, кажучы: «Поле аднаго багацея дало шчодры ўраджай». Дык ён разважаў сваёй душы, кажучы: «Што мне зрабіць, бо не маю дзе падзець свайго ўраджаю?» Ды сказаў: «Вось што зраблю. Развалю свае свірны і пабудую большыя, і туды збяру ўсю пшаніцу і даброцце маё. І скажу душы маёй: душа, маеш многа даброццяў, назапашаных на шмат гадоў. Адпачывай, еш, пі, банкетуй». Але Бог сказаў яму: «Дурню, у гэтую ноч запатрабуюць ад цябе душы тваёй, а тое, што прыгатаваў, чыё будзе?» Так бывае з тым, хто для сябе збірае скарбы, а перад Богам не багаты. І сказаў вучням сваім: «Дзеля таго кажу вам, не турбуйцеся дзеля душы вашай, што будзеце есці, а не дзеля цела, што на яго ўздзенеце. Бо душа важнейшая за яду і цела за адзенне. Паглядзіце на груганоў, якія ані сеюць, ані жнуць, і няма ў іх ані камор, ані свірнаў, і Бог іх корміць. Наколькі ж вы больш вартыя за птушак?» Ды хто з вас сваім клопатам можа дадаць хоць адзін локаць да свайго росту? Калі вось найменшай рэчы не можаце, дык чаму пра іншыя турбуецеся? Прыгледзьцеся да лілеяў, як яны растуць. Ані працуюць, ані прадуць, але, кажу я вам, нават Саламон ва ўсёй сваёй славе не быў так апрануты, як адна з іх. Дык калі траву, што сёння на полі, а заўтра ў печ кінута, Бог так апранае, дык куды больш вас, малавер? Таму вы не пытаецеся, што будзеце есці, або што будзеце піць, і не турбуйцеся. Гэтага ўсяго народы свету шукаюць. Ваш жа Айцец ведае, што гэта патрабуецца вам. Дык перш шукайце валадарства яго, і гэта ўсё вам дададзена будзе. Не бойся, малы статак, бо даспадобы было айцу вашаму даць вам валадарства. Дык прадайце, што маеце, і дайце міласціну. Спраўце сабе капшукі, што не нішчэюць, скарб бязмежны ў небе, куды злодзей не набліжаецца, і дзе моль не з'ядае. Бо дзе скарб ваш, там будзе і сэрца вашае. Хай паясніцы вашыя будуць падпяразаныя і светачы запаленыя ў руках вашых. А вы самі, падобныя на людзей, што чакаюць гаспадара свайго, калі ён вернецца з вяселля, каб калі надыдзе і пастукае, адразу адчыніць яму. Шчасныя тыя слугі, калі гаспадар прыйдзе і ўбачыць, што яны не спяць. Сапраўды кажу вам, ён падпярэжацца і скажа ім узлегчы за сталом, ды абыходзячы, будзе паслугаваць ім. І ці ён прыйдзе ў другую варту, ці ў трэцюю варту прыйдзе, і такімі іх убачыць шчасныя тыя слугі. А гэта ведайце, што калі б гаспадар дома ведаў, у які час злодзей прыйдзе, не дазволіў бы яму ўламіцца ў дом свой. Так і вы будьце гатовыя, бо Сын чалавечы прыйдзе ў гадзіну, у якую вы не спадзеяцеся. Затым гаворыць яму Пётра: «Господзе, ці нам гаворыш гэта для параўнання, ці можа ўсім?» І сказаў Господ: «Хто, думаеш, ёсць верны і разумны слуга, якога гаспадар паставіў над падданымі сваімі, каб даваў ім у час меру пшаніцы? Шчасны той слуга, калі гаспадар прыйдзе і ўбачыць, што ён так робіць. Сапраўды кажу вам, над усім, чым валодае, паставіць ён яго.
А калі той слуга скажа ў сэрцы сваім: «Гаспадар мой марудзіць з прыходам», ды пачне біць слуг і служанак, есці, піць ды напівацца, прыйдзе гаспадар слугі таго ў дзень, у які не спадзяецца і ў час якога не ведае, і адлучыць яго, ды прызначыць яго долю разам з нявернымі. Той жа слуга, які ведаў волю гаспадара свайго, але не прыгатаваўся і не рабіў паводле волі яго, будзе строга пакараны. А той, які не ведаў і рабіў вартае кары, будзе пакараны меней. Ад кожнага, каму болей дадзена, болей спытаюць, і ад таго, каму многа даручана, болей патрабаваць будуць. Агонь прыйшоў я кінуць на зямлю, і чаго хачу, каб ён ужо гарэў. Я маю быць хростам хрышчаны, і як жа я пакутаю, пакуль гэта не споўніцца. Ці ж думаеце, што я прыйшоў супакой прынесці на зямлю? Не кажу вам, але раздзяленне. Адсюль вось будуць 5 ў адным доме падзеленыя, 3 супраць 2, а 2 супраць 3. Раздзеліцца бацька з сынам, а сын з бацькам, маці з дачкой, а дачка з маці, свякроў з сынавай сваёй, а сынавая з свекрывёй сваёй. Далей прамаўляў і да людзей. Калі вы бачыце хмару, што падымаецца з захаду, зараз жа кажаце: набліжаецца навальніца, і так стаецца. А калі вецер дзьме з поўдня, кажаце: будзе спякота, і так стаецца. Крывадушнікі, аблічча зямлі і неба ўмееце распазнаць? Чаму ж гэтага часу не ўмееце распазнаць? Дык чаму самі сябе не судзіце па справядлівасці? Калі ідзеш з супраціўнікам тваім да начальніка, дык па дарозе старайся вызваліцца ад яго, каб ён не павёў цябе да суддзі, а суддзя не аддаў бы цябе кату, а кат не кінуў бы цябе ў вязніцу. Кажу табе, не выйдзеш адтуль, пакуль не разлічышся да апошняга аса. Евангелле паводле Лукі, раздзел 13. У гэты самы час прыйшлі некаторыя, паведаміўшы яму пра галілейцаў, кроў якіх Пілат змяшаў з іх ахвярамі. І адказваючы, сказаў ім Ісус: «Ці вы думаеце, што гэтыя галілейцы былі большымі грэшнікамі, чым іншыя галілейцы, што так пацярпелі? Не кажу вам, але калі вы не навернецеся, усе падобна пагінеце. Або тыя 18, на якіх упала вежа ў село і забіла іх, вы думаеце, што яны былі больш вінаватымі, чым усе людзі, што жывуць у Єрусаліме? Не кажу вам, але калі не навернецеся, усе вы падобна пагінеце». Затым казаў ім гэта для параўнання. Нехта меў дрэва фігавае, пасаджанае ў яго вінаградніку, і раз прыйшоў шукаць пладоў на ім і не знайшоў. Дык сказаў вінаградару: «Вось уже 3 гады, як я прыходжу, шукаючы плода на гэтым дрэве фігавым, і не знаходжу. Выкарчуй яго, нашто ж тады зямлю займае?» А той, адказваючы, гаворыць яму: «Гаспадар, пакінь яго і на гэты год, пакуль я абкапаю яго і абкладу гноем. Можа, стане даваць плод, а калі не, то выкарчуеш яго». І навучаў ён у адной сінагозе ў суботу. І вось адна жанчына, якая 18 гадоў мела духа немачы, была сагнутая і не магла ніяк глянуць уверх. Калі ўбачыў яе Ісус, паклікаў ды гаворыць ёй: «Жанчына, вызвалена ты ад сваёй немачы». І ўсклаў на яе рукі, і яна адразу выпрасталася і славіла Бога. And immediately she was made straight and glorified God.
Тады начальнік сінагогі, абураны, што Ісус аздараўляў у суботу, казаў, звяртаючыся да людзей: «Ёсць 6 дзён, у якія належыцца працаваць. Дык у тыя дні прыходзьце і аздараўляйцеся, а не ў дзень суботы». А Господ адказаў і сказаў яму: «Крывадушнікі, ці ж кожны з вас у суботу не адвязвае вала свайго або асла ад ясляў, ды не вядзе напаіць? А ці ж гэтая дачкі Абрагама, якая дэманам звязана вось ужо 18 гадоў, не належала вызваліць гэтых путаў у суботу?» Калі гэта казаў, засароміліся ўсе яго супраціўнікі, а ўвесь народ цешыўся з усіх слаўных дзеяў яго. Дык далей казаў: «Да чаго падобнае валадарства Божае, і да чаго прыпадобню яго? Падобна яно да гарчычнага зярняці, якое, узяўшы, чалавек пасеяў у сваім агародзе. Вырасла яно і сталася дрэвам, і птушкі нябесныя адпачывалі на яго галінах». І зноў гаварыў: «З чым параўнаю валадарства Божае? Яно падобнае да рошчыны, якое жанчына, узяўшы, умяшала ў 3 меркі мукі, пакуль не ўкісла ўсё. І хадзіў, навучаючы па гарадах і вёсках, накіроўваючы шлях у Єрусалім». І хтосьці гаворыць яму: «Господі, ці мала тых, што будуць збаўлены?» А ён казаў ім: «Намагайцеся ўвайсці праз вузкую браму, бо кажу вам, многія будуць імкнуцца ўвайсці і не змогуць. Бо калі ўстане гаспадар дома і замкне дзверы, будзеце стаяць вонкі і стукацца ў дзверы, кажучы: Господзе, адчыні нам. І ён, адказваючы, скажа вам: не ведаю вас, адкуль вы. Тады пачнеце гаварыць: мы елі і пілі з табою, і навучаў ты на нашых вуліцах. Але ён скажа вам: не ведаю вас, адкуль вы, адыдзіцеся ад мяне усе, што чыніце беззаконне. Там будзе плач і скрыгатанне зубоў, калі ўбачыце Абрагама, Ізаака ды Якуба, ды ўсіх прарокаў у валадарстве Божым, а саміх сябе вон выкінутых. Ды прыйдуць з усходу і з захаду, з поўначы і з поўдня, і ўзлягуць у валадарстве Божым. І вось ёсць апошнія, якія стануць першымі, і першыя, якія стануць апошнімі». У той самы час падышлі да яго некалькі фарысеяў, кажучы яму: «Выходзь і ідзі адсюль, бо Ірад хоча цябе забіць». Ён гаворыць ім: «Ідзіце і скажыце таму лісу: вось я выганяю дэманаў і ўчыняю аздараўленні сёння і заўтра, а на 3-й дзень скончу». Аднак трэба, каб я хадзіў сёння і заўтра і надалей, бо не бывае, каб прарок гінуў па-за Єрусалімам. Єрусалім, Єрусалім, які забіваеш прарокаў і камянуеш тых, што да цябе пасланыя. Колькі разоў хацеў я сабраць сыноў тваіх, як птушка птушанят сваіх пад крылы, але ты не хацеў. Вось застанецца вам дом ваш пусты, бо кажу вам, не ўбачыце мяне, аж пакуль не надыдзе час, калі скажаце: дабраславёны, хто прыходзіць у імя Господа. Евангелие паводле Лукі, раздзел 14. І сталася, калі Ісус у суботу ўвайшоў у дом аднаго з начальнікаў фарысейскіх паесці хлеба, яны сачылі за ім. І вось нейкі хворы на вадзянку чалавек з'явіўся перад ім.
І адказваючы яму, запытаў Ісус заканазнаўцаў і фарысеяў, кажучы, ці належыць аздараўляць у суботу, ці не. Але яны маўчалі. Тады ён, дакрануўшыся, аздаравіў яго і адпусціў. And he took him and healed him and let him go. ביום השבת. І сказаў ім, калі ў каго-небудзь з вас асёл або вол уваліцца ў студню, ці не зараз выцягне яго ў дзень суботы? І не маглі яны на гэта адказаць яму. ברוך הבא, פננה מקום לאורח למען יסב עמנו. בוא ושב לימיני, פננה מקומך. І расказваў ён запрошаным прыпавесць, прыглядаючыся, як яны выбіралі першыя месцы, і кажучы ім, калі будзеш запрошаны кім-небудзь на вяселле, не ўзлягай на першым месцы, каб часам не быў запрошаны больш шанаваны за цябе, бо тады той, хто цябе і яго запрасіў, прыйшоўшы, скажа табе, саступі яму месца, і тады ты з сорамам зоймеш апошняе месца. Дык калі ты будзеш пакліканы, ідзі і сядь на апошнім месцы, каб калі надыдзе той, хто цябе запрасіў, сказаў табе, прыяцель, сядь вышэй, тады будзе табе пашана ў банкетуючых. Бо кожны, хто сябе ўзвышае, будзе паніжаны, а хто сябе паніжае, будзе ўзвышаны. Потым гаварыў і таму, хто яго запрасіў. Калі спраўляеш абед або вячэру, не запрашай сяброў тваіх, ані братоў тваіх, ані сваякоў, ані багатых суседзяў, каб яны часам цябе не запрасілі ў адказ і каб не было табе адплаты. Але калі спраўляеш банкет, пакліч убогіх, калек, кульгавых, сляпых, і шчасны будзеш. Бо тыя, што запрошаны, не маюць чым адплаціць табе. Адплачана табе будзе пры ўваскрашэнні справядлівых. І калі пачуў гэта, адзін з гасцей сказаў яму, «Шчасны той, хто будзе есці хлеб у валадарстве Божым». Ён жа сказаў яму, «Адзін чалавек справіў вялікую вячэру і паклікаў многа гасцей, і паслаў свайго слугу ў пару вячэры сказаць запрошаным, «Прыходзьце, бо ўжо прыгатавана». І пачалі ўсе адразу прасіць прабачэння. Першы сказаў яму, «Купіў я поле і маю патрэбу пайсці і агледзець яго. Прашу цябе, прабач мне». А другі сказаў, «Купіў я 5 пар валоў і іду іх праверыць. Прашу цябе, прабач мне». А трэці сказаў, «Я ажаніўся і дзеля таго не магу прыйсці». І, вярнуўшыся, слуга расказаў гэта гаспадару свайму. Тады угнеўлены гаспадар дома сказаў слузе свайму, «Ідзі хутчэй на вуліцы і завулкі горада і прывядзі сюды убогіх, і калек, і кульгавых, і сляпых». І гаворыць слуга, «Гаспадару, усё зроблена, як загадаў ты, але яшчэ ёсць месца». І гаворыць гаспадар слузе, «Выйдзі на дарогі і да заплоццяў і прымушай увайсці, каб дом мой напоўніўся. Кажу вам, што ніводзін з тых людзей, што былі пакліканы, не пакаштуе маёй вячэры». І хадзілі за ім вялікія натоўпы, і, павярнуўшыся да іх, ён сказаў, «Калі хто прыходзіць да мяне і не мае ў нянавісці бацьку свайго і маці, і жонку, і дзяцей, і братоў, і сясцёр, а прытым і душу сваю, не можа быць вучнем маім. І хто ідзе за мной і не нясе крыжа свайго, не можа быць вучнем маім. Бо хто з вас, жадаючы збудаваць вежу, не сядзе перш і не палічыць патрэбных выдаткаў, ці мае чым яе дакончыць, каб калі закладзе падмурак і не зможа закончыць, усе, якія гэтае бачаць, не сталі смяяцца з яго, кажучы, гэты чалавек пачаў будаваць і не змог скончыць. Або які цар, збіраючыся ісці на вайну супраць другога цара, не сядзе перш і не абдумае, ці мог бы ён з 10 000 пайсці супраць таго, які ідзе на яго з 20 000.
And he turned and said unto тысячамі. Інакш, калі той яшчэ далёка, адправіўшы пасланніка просіць яго, каб былі ў міры. Так вось кожны з вас, хто не зрачэцца ўсяго, што мае, не можа быць маім вучнем. Соль добрая, але калі яна страціць сілу, чым яе пасаліць? Непрыдатная яна ані ў зямлю, ані ў гной, але вон яе выкінуць. Хто мае вушы слухаць, няхай слухае. For which of you intending to build a tower sitteth not down first and counteth the cost, whether he have sufficient to finish it, lest haply after he hath laid the foundation and is not able to finish it, all that behold it begin to mock him, saying, This man began to build and was not able to finish. Or what king, going to make war against another king, sitteth not down first and consulteth whether he be able with 10,000 to meet him that cometh against him with 20,000? Or else, while the other is yet a great way off, he sendeth an ambassage and desireth conditions of peace. So likewise, whosoever he be of you that forsaketh not all that he hath, he cannot be my disciple. Salt is good, but if the salt have lost his savor, wherewith shall it be seasoned? It is neither fit for the land, nor yet for the dunghill, but men cast it out. He that hath ears to hear, let him hear. Евангелие паводле Лукі, раздзел 15. Прыходзілі да яго ўсе мытнікі і грэшнікі, каб паслухаць яго. І наракалі фарысеі і кніжнікі, кажучы, ён прымае грэшнікаў і есць з імі. І распавядае ім тады гэткую прыпавесць, кажучы, ці ёсць між вамі чалавек, які мае 100 авечак, і калі б згубіў адну з іх, ці ж ён не пакідае 99 у пустыні і ці не ідзе за той, што прапала, пакуль яе не знойдзе? І калі яе знойдзе, кладзе сабе на плечы і цешыцца. І прыйшоўшы, склікае сяброў і суседзяў, кажучы ім, павіншуйце мяне, бо я адшукаў авечку маю, якая была прапала. Кажу вам, такая будзе радасць на небе дзеля аднаго грэшніка, што навяртаецца. Большая, чым дзеля 99 справядлівых, якім не патрэбна навяртанне. Або жанчына, якая мае 10 драхмаў, калі згубіць одну драхму, ці не паліць свечкі і ці не мяце ў хаце, ды не шукае рупліва, аж пакуль не знойдзе. А калі знойдзе, склікае сябровак і суседак, кажучы, павіншуйце мяне, бо я знайшла драхму, якую згубіла. Так кажу вам, будзе радасць сярод анёлаў Божых дзеля аднаго грэшніка, што навяртаецца. І гаворыць далей. Адзін чалавек меў 2 сыноў. І маладзейшы з іх сказаў бацьку, «Айцец, дай мне частку маёмасці, што мне належыць». І раздзяліў паміж імі маёмасць. І праз некалькі дзён маладзейшы сын, забраўшы ўсё, выправіўся ў далёкую краіну і пралайдачыў там сваю маёмасць, жывучы марнатраўна. І калі растраціў усё, настаў вялікі голад у той краіне, ды і сам ён пачаў галадаць. Дык пайшоў і прыстаў да аднаго з грамадзян той краіны, і той паслаў яго на сваё поле пасвіць свінняў. І ён рады быў напоўніць жывот свой стручкамі, якія елі свінні, але ніхто яму не даваў. І разважыўшы гэта, сказаў, «Колькі парабкаў у бацькі майго ўдосталь маюць хлеба, а я тут з голаду паміраю». Устану і пайду да бацькі майго, ды скажу яму, «Айцец, саграшыў я перад небам і перад табой, і ўжо не варты называцца тваім сынам. Зрабі мяне адным з парабкаў сваіх». І устаўшы, пайшоў да бацькі свайго. А калі ён быў яшчэ далёка, бацька яго убачыў яго і злітваўся, і пабегшы, кінуўся на шыю яго і цалаваў яго. Сын жа сказаў яму, «Айцец, я саграшыў перад небам і перад табой, і ўжо не варты называцца сынам тваім».
І сказаў бацька слугам сваім: хутка прынясіце найлепшыя шаты і ўздзеньце на яго, і дайце яму пярсцёнак на палец яго і пасталы на ногі. І прывядзіце кормнае цяля, забіце, і будзем есці і баляваць, бо сын мой гэты быў мёртвы і ажыў, прападаў і знайшоўся. І пачалі весяліцца. He was lost and is found, and they began to be merry. А старэйшы сын яго быў на полі, і калі вяртаўся і падыходзіў дадому, пачуў музыку і скокі, і паклікаў аднаго слугу ды спытаўся, што гэта здарылася. А той сказаў яму: брат твой прыйшоў, дык бацька твой забіў кормнае цяля, бо атрымаў яго здаровага. Абурыўся ён тады і не хацеў заходзіць. А бацька яго выйшаў і пачаў яго ўпрошваць. А ён, адказваючы, сказаў бацьку свайму: я вось столькі гадоў служу табе і ніколі не парушыў загаду твайго, а ты мне ніколі не даў казляці, каб я павесяліўся з сябрамі сваімі. А пасля таго, як вярнуўся гэты сын твой, што прамантачыў з распусніцамі маёмасць тваю, дык забіў ты яму кормнае цяля. А ён сказаў яму: сыне, ты заўсёды са мной, і ўсё, што маё, тваё. Трэба ж, аднак, радавацца і весяліцца, бо брат твой гэты быў мёртвы і ажыў, прападаў і знайшоўся. Евангелие паводле Лукі, раздзел 16. І прамаўляў ён да вучняў сваіх. Быў адзін багаты чалавек, які меў аканома, і зняславілі таго перад гаспадаром, што распускае яго дабро. І паклікаў ён яго і гаворыць яму: што я чую пра цябе? Здай справаздачу аканомства твайго, бо ўжо не можаш быць аканомам. І гаворыць сабе аканом: што мне рабіць, калі гаспадар мой адбірае ад мяне аканомства? Капаць не магу, а жабраваць саромеюся. Ведаю, што мне рабіць, каб, калі буду адсунута ад аканомства, прынялі мяне ў дамы свае. Склікаўшы тады паасобку даўжнікоў гаспадара свайго, казаў першаму: колькі вінаваты ты гаспадару майму? Той сказаў: 100 бочак алею. Дык сказаў яму: возьмі распіску тваю, сядь хутка, напішы 50. Потым сказаў другому: а ты колькі вінаваты? Той гаворыць: 100 мер пшаніцы. Гаворыць яму: возьмі распіску тваю, ды напішы 80. Дык пахваліў гаспадар аканома нягоднага, што разумна зрабіў, бо сыны гэтага веку разумнейшыя ў родзе сваім за сыноў святла. І я вам кажу, здабывайце сабе сяброў мамонай нягоднай, каб, калі яе не стане, прынялі вас у вечныя сялібы. Хто верны ў малым і ў вялікім верны, а хто ў малым нягодны і ў вялікім нягодны. Дык калі вы ў нягоднай мамоне не былі вернымі, хто вам даверыць сапраўднае? І калі вы ў чужым не былі вернымі, дык хто вам дасць вашае? Ніводзін слуга не можа двум гаспадарам служыць. Або аднаго будзе ненавідзець, а другога будзе любіць, або аднаму будзе адданы, а другім будзе пагарджаць. Не можаце Богу служыць і мамоне. А гэта ўсё слухалі фарысеі, якія былі хцівымі і кпілі з яго. Дык гаворыць ім:
Вы ўважаецеся за справядлівых перад людзьмі, але Бог ведае сэрцы вашыя, бо што для людзей з'яўляецца высокім, тое ў Бога агіда. Законы прарокі былі аж да Яна, а адгэтуль весціцца валадарства Божае, і кожны дзеля яго сілу прымяняе. Лягчэй небу і зямлі прамінуць, чым адна крэска з закона знікне. Кожны, хто кідае жонку сваю і бярэ іншую, чужаложыць, і хто кінутую мужам бярэ, чужаложыць. Жыў адзін багаты чалавек і апранаўся ў пурпур і вісон, ды штодзённа бліскуча баляваў. І нейкі жабрак імем Лазар ляжаў увесь у больках каля яго брамы і прагнуў заспакоіць голад крошкамі, што спадалі са стала багацея, але ніхто яму не даваў, толькі сабакі прыходзілі і лізалі болькі яго. І сталася, што жабрак памёр, і анёлы занеслі яго на ўлонне Абрагама. Памёр таксама багацей і быў пахаваны. І калі ў пекле быў ён у пакутах, узводзячы вочы свае, убачыў здалёк Абрагама і на ўлонні яго Лазара. І закрычаўшы, сказаў: «Ойча Абрагам, злітуйся надо мной і пашлі Лазара, хай умочыць у вадзе канец пальца свайго і змочыць язык мой, бо мучуся ў полымі». І сказаў Абрагам: «Сыне, прыпомні, як ты ў жыцці сваім карыстаўся даброццямі тваімі, а Лазар гэтак жа благаццём. Ён цяпер тут суцяшаецца, а ты пакутуеш. Да ўсяго гэтага паміж намі і вамі прорва вялікая, каб тыя, што хочуць адсюль да вас перайсці, не маглі, а не адтуль да нас перабрацца. Дык гаворыць: «Малю цябе, ойча, каб паслаў яго ў дом бацькі майго, бо маю 5 братоў, каб засведчыў ім, каб і яны не прыйшлі ў гэтае месца пакутаў». Кажа яму Абрагам: «Маюць Майсея і прарокаў, хай слухаюць іх». Але ён сказаў: «Не, ойча Абрагам, але калі хто з памершых пойдзе да іх, навернуцца». А ён гаворыць яму: «Калі не слухаюць Майсея і прарокаў, ды каб і хто з мёртвых паўстаў, не павераць». Евангелие паводле Лукі, раздзел 17. І гаворыць ён вучням сваім: «Немагчыма, каб не прыйшлі згаршэнні, але гора таму, праз каго яны прыходзяць. Лепш было б яму, каб павесіць яму жоран млынавы на шыю ды ўкінуць у мора, чым меў бы ён згоршыць аднаго з малых гэтых». Сачыце за сабой. Калі брат твой саграшыў супраць цябе, насварыся на яго, і калі навернецца, адпусці яму. І калі б 7 разоў на дзень саграшыў адносна цябе, і 7 разоў звярнуўся да цябе, кажучы: «Каюся за гэта», адпусці яму. І сказалі апосталы Господу: «Павяліч нам веру». А Господ сказаў: «Калі б вы мелі веру, як зярнятка гарчычнае, дык сказалі б гэтаму дрэву морвы: вырвіся з кораням і перасадзіся ў мора, і яно паслухала б вас. А хто з вас, маючы слугу аратага або пастуха, калі ён вернецца з поля, скажа яму: ідзі хутчэй за стол? І ці не скажа: прыгатуй мне вячэру і падперажыся ды паслугуй мне, пакуль буду есці і піць, а потым ты будзеш есці і піць? Ці ён дзякуе слузе таму, што ён зрабіў тое, што яму загадана? Так і вы, калі споўнілі ўсё, што вам загадана, кажыце: слугі мы нічым не пазарадныя, што павінны былі зрабіць, зрабілі. І сталася, калі ішоў ён у Єрусалім, праходзіў між Самарыяй і Галілеяй. І калі ўваходзіў у адно паселішча, перанялі яго 10 чалавек пракажоных, якія сталі здалёк
і крычалі ў голас, кажучы: «Ісусе, вучыцель, памілуй нас». Ён, як убачыў іх, сказаў: «Ідзіце, пакажыцеся вашым святарам». І сталася, што калі яны ішлі, ачысціліся. And it came to pass that as they went, they were cleansed. Адзін жа з іх, як агледзеўся, што стаў здаровы, вярнуўся, моцным голасам славячы Бога, і ўпаў на твар ля ног яго, дзякуючы яму. А быў ён самарянин. І адказваючы, Ісус сказаў: «Ці не 10 было ачышчаных, і дзе ж 9? Не знайшоўся з іх ніхто, хто б вярнуўся, каб аддаць хвалу Богу, акрамя гэтага чужынца. І гаворыць яму: «Устань, ідзі, вера твая выратавала цябе». І запытаны фарысеямі, калі надыдзе валадарства Божае, адказваючы, сказаў ім: «Валадарства Божае не прыйдзе відавочна, і не скажуць: вось тут або там. Вось жа валадарства Божае унутры вас ёсць». І гаворыць вучням: «Прыйдуць дні, калі вы будзеце прагнуць бачыць хоць адзін дзень Сына Чалавечага і не ўбачыце. І скажуць вам: вось тут або вось там, не ідзіце і не шукайце. Бо як маланка, ззяючы з-пад неба, асвятляе тое, што пад небам, такім будзе і Сын Чалавечы ў дзень свой. Але трэба, каб ён перш многа перацярпеў, ды быў адкінуты гэтым пакаленнем. І як сталася ў дні Ноя, так будзе ў дні Сына Чалавечага. Елі і пілі, жаніліся і замуж выдавалі, аж да дня, калі Ной увайшоў у каўчэг, і прыйшоў патоп і выгубіў усіх. Падобна, як сталася ў дні Лота, елі, пілі, куплялі, прадавалі, садзілі, будавалі, аж у дзень, калі Лот выйшаў з Садома, паліліся з неба дажджом агонь ды серка і выгубілі ўсіх. Так будзе ў дзень, калі Сын Чалавечы аб'явіцца. У той дзень, хто будзе на даху, а прылады яго дома, хай не сыходзіць, каб іх забраць. І хто на полі, хай таксама не вяртаецца. Памятайце пра жонку Лота. Калі б хто стараўся душу сваю зберагчы, загубіць яе, а хто загубіць яе, той ажывіць яе. Кажу вам, у тую ноч будуць удвух на адным ложку, адзін будзе ўзяты, а другі пакінуты. Дзве будуць малоць разам, адна будзе ўзята, а другая пакінута. Двое будуць у полі, адзін будзе ўзяты, а другі пакінуты. Адказваючы яму, яны кажуць: «Дзе, Господзе?» А ён сказаў ім: «Дзе будзе цела, там збяруцца і арлы».
Евангелие паводле Лукі, раздзел 18. Таксама расказваў ім прыпавесць аб тым, што заўсёды трэба маліцца і не кідацца ў роспач, кажучы: у адным горадзе быў суддзя, які Бога не баяўся і чалавека не саромеўся. Была ж у гэтым горадзе ўдава, і прыйшла яна да яго, кажучы: абарані мяне ад майго супраціўніка. А ён не хацеў доўгі час, а пасля сказаў сабе: хоць я Бога не баюся і чалавека не саромлюся, аднак паколькі надакучыла мне гэтая ўдава, абараню яе, каб ізноў прыйшоўшы не надакучала мне. Дык гаворыць Господ: паслухайце, што кажа несправядлівы суддзя. А ці ж Бог не возьмецца бараніць выбраннікаў сваіх, якія днём і ўночы прызываюць яго да сябе, ды ці будзе абыяк вы да іх? Кажу вам, хутка іх абароніць. Аднак, калі Сын чалавечы прыйдзе, ці знойдзе веру на зямлі? Некаторым, якія былі ўпэўнены ў сабе, што яны справядлівыя, а іншымі пагарджалі, сказаў ён таксама такую прыпавесць. Два чалавекі ўвайшлі ў святыню, каб памаліцца. Адзін фарысей, а другі мытнік. Фарысей, стоячы, так маліўся ў сабе: Божа, дзякую табе, што я не такі, як іншыя людзі, рабаўнікі, несправядлівыя, чужаложнікі, або як гэты мытнік. Пошчу 2 разы на тыдзень, даю дзесяціну з усяго, што маю. А мытнік, стоячы здалёку, не адважваўся нават падняць вочы ў неба, але біў сябе ў грудзі, кажучы: Божа, будзь літасцівы да мяне, грэшнага. Кажу вам, гэты вярнуўся дамоў апраўданы, а не той. Бо кожны, хто ўзвышаецца, будзе прыніжаны, а хто прыніжаецца, будзе ўзвышаны. Прыносілі да яго таксама дзетак, каб дакрануўся да іх. Бачачы гэта, вучні сварыліся на іх. Але Ісус, паклікаўшы іх да сябе, сказаў: дазваляйце дзецям прыходзіць да мяне і не забараняйце ім, бо такіх ёсць валадарства Божае. Сапраўды кажу вам, хто не прыме валадарства Божага як дзіця, не ўвойдзе ў яго. І спытаўся ў яго нейкі начальнік, кажучы: вучитель добры, што маю рабіць, каб здабыць жыццё вечнае? А Ісус яму сказаў: чаму мяне завеш добрым?
Ніхто не добры, адзін толькі Бог. Прыказань не ведаеш, не чужалож, не забівай, не крадзі, не сведчы фальшыва, паважай бацьку твайго і маці тваю. А ён гаворыць, я гэта ўсё выконваў ад маленства. Пачуўшы гэта, Ісус гаворыць яму, аднаго табе не хапае. Прадай тое, што маеш, і раздай убогім, і будзеш мець скарб на небе, і прыходзь, ідзі за мной. Той жа, пачуўшы гэта, засмуціўся, бо быў вельмі багаты. Ісус, бачачы, што ён зрабіўся сумным, сказаў, як цяжка тым, што маюць багацце, увайсці ў валадарства Божае. Лягчэй вярблюду прайсці праз вушка іголкі, чым багатаму увайсці ў валадарства Божае. Дык сказалі тыя, што слухалі, хто ж можа быць тады збаўлены? Гаворыць ён ім, што немагчыма ў людзей, тое магчыма ў Бога. Гаворыць Пётра, вось жа мы пакінулі ўсё і пайшлі за табой. І ён сказаў ім, сапраўды кажу вам, няма нікога, хто б пакінуў дом або жонку, або братоў, або бацькоў, або сыноў дзеля валадарства Божага, каб не атрымаў многа больш у гэты час, а ў веку будучым жыццё вечнае. І ўзяў ён з сабою 12 і гаворыць ім, вось ідзем у Єрусалім, і здзейсніцца ўсё, што напісана прарокамі пра Сына Чалавечага. Ён будзе выдадзены паганам і высмеяны. Зневажаны ды апляваны, і пасля таго, як убічуюць, заб'юць яго, і на трэці дзень уваскрэсне. Але яны з гэтага нічога не зразумелі, і не разумелі, што гаварылася. І сталася, калі падыходзіў да Ерыхона, нейкі сляпы сядзеў пры дарозе жабруючы, і калі ён пачуў, што міма праходзіць натоўп, спытаўся, што гэта такое, і сказалі яму, Ісус з Назарэта праходзіць. Дык пачаў крычаць, кажучы, Ісус, сын Давідаў, злітуйся надо мной. А тыя, што ішлі наперадзе, сварыліся на яго, каб маўчаў, але ён тым мацней крычаў, сыне Давідаў, злітуйся надо мной. Спыніўшыся, Ісус загадаў прывесці яго да сябе. І калі ён падышоў, спытаўся ў яго, што хочаш, каб я зрабіў табе? А ён сказаў, Господзе, каб я бачыў. Сказаў яму Ісус, праглянь, вера твая збавіла цябе. І зараз стаў бачыць, ды ішоў за Ісусам, славячы Бога, і ўвесь народ, як убачыў, гэта, аддаў хвалу Богу. That as he was come nigh unto Jericho, a certain blind man sat by the wayside begging. And hearing the multitude pass by, he asked what it meant. And they told him that Jesus of Nazareth passeth by. And he cried, saying, Jesus, thou son of David, have mercy on me. And they which went before rebuked him, that he should hold his peace. But he cried so much the more, Thou son of David, have mercy on me. And Jesus stood and commanded him to be brought unto him. And when he was come near, he asked him, saying, What wilt thou that I shall do unto thee? And he said, Lord, that I may receive my sight. And Jesus said unto him, Receive thy sight. Thy faith hath saved thee. And immediately he received his sight and followed him, glorifying God. And all the people, when they saw it, gave praise unto God. Евангелие паводле Лукі, раздзел 19. І прыбыўшы ў Ерыхон, Ісус праходзіў праз горад.
І вось чалавек імем Закхей, які быў начальнікам мытнікаў і чалавекам багатым. Ён шукаў пабачыць Ісуса, хто ён такі, але не мог з-за натоўпу, бо быў малога росту. Дык забегшы наперад, узлез на дрэва сікаморы, каб убачыць яго, бо там меў ён праходзіць. І калі Ісус прыйшоў на тое месца, глянуўшы ўверх, сказаў яму: «Закхей, злазь хутчэй, бо сёння належыць мне быць у тваім доме». Дык ён злез паспешна і прыняў яго з радасцю. І ўсе, як убачылі гэта, пачалі наракаць, кажучы: «Да грэшніка пайшоў у госць». Закхей жа, стоячы, сказаў Господу: «Господзе, вось палову маёмасці сваёй раздам убогім, а калі каго пакрыўдзіў, узнагароджу ў 4 разы». Гаворыць яму Ісус: «Сёння сталася збаўленне гэтаму дому, бо і ён ёсць сын Абрагама, бо сын чалавечы прыйшоў шукаць і збаўляць тое, што было прапаўшым». Калі яны гэта слухалі, у дадатак расказаў прыпавесць, бо ён быў блізка да Єрусаліма, і яны думалі, што ўжо хутка аб'явіцца валадарства Божае. Дык расказваў: «Адзін высакародны чалавек выправіўся ў далёкую краіну атрымаць сабе царства і вярнуцца. Дык, паклікаўшы 10 сваіх слуг, даў ім 10 мін, ды гаворыць ім: «Гандлюйце, пакуль не вярнуся». А грамадзяне яго ненавідзелі яго і выправілі за ім пасланнікаў, кажучы: «Не хочам, каб ён валадарыў над намі». І сталася, калі ён вярнуўся, атрымаўшы царства, то загадаў паклікаць да сябе тых слуг, якім даў грошы, каб даведацца, колькі з іх кожны набыў. І прыйшоў першы, кажучы: «Гаспадару, міна твая здабыла 10 мін». І гаворыць яму: «Добра, слуга добры, за тое, што ў малым быў ты верны, май уладу над 10 гарадамі». Затым прыйшоў другі, кажучы: «Гаспадару, міна твая стварыла 5 мін». І гаворыць яму: «І ты будзь над 5 гарадамі». І трэці прыйшоў, кажучы: «Гаспадару, вось твая міна, якую я захоўваў, закруціўшы ў хустку, бо баяўся цябе, што ты чалавек жорсткі, бярэш, чаго не паклаў, ды жнеш, чаго не пасеяў». Кажа яму: «Па словах тваіх суджу цябе, нягодны слуга. Ведаў ты, што я чалавек жорсткі, бо бяру, чаго не паклаў, ды жну, чаго не пасеяў. Чаму ж ты грошай маіх не аддаў мяняльшчыкам, каб прыйшоўшы я атрымаў іх з прыбыткам?» І сказаў прысутным: «Забярыце ад яго міну і дайце таму, які мае 10 мін». І сказалі яму: «Гаспадару, ён жа мае 10 мін». Дык кажу вам, кожнаму, хто мае, будзе дадзена і памножыцца, а хто не мае, і тое, што мае, будзе ад яго аднята. А тых ворагаў маіх, што мяне не хацелі, каб над імі валадарыў, прывядзіце сюды, ды забіце перада мною». І гэта сказаўшы, пакрочыў ён далей, падыходзячы да Єрусаліма. І сталася, калі набліжаўся ён да Бетфага і Бетаніі, да гары, якая завецца Аліўнай, паслаў 2 вучняў, кажучы: «Ідзіце ў вёску, што насупраць, і ўвайшоўшы ў яе знойдзеце прывязанае асляня, на якім яшчэ ніхто з людзей не сядзеў. Адвяжыце яго і прывядзіце. І калі ў вас хто спытаецца, чаму адвязваеце, скажыце так: Господ яго патрабуе». Дык пайшлі пасланыя і знайшлі, як ён сказаў ім. Калі яны адвязвалі, гаспадары яго сказалі ім: «Чаму адвязваеце асляня?» Яны сказалі: «Господ яго патрабуе». І прывялі яго да Ісуса, і, накінуўшы на асляня адзенне сваё, пасадзілі на яго Ісуса. А калі ехаў ён, пасцілалі адзенне сваё на дарозе.
і калі набліжаліся да спуску гары Аліўнай, пачалі ўсе натоўпы вучняў радасна хваліць Бога моцным голасам за ўсе цуды, якія бачылі, кажучы: «Дабраславённы валадар, які прыходзіць у імя Господа, супакой на небе і хвала на вышынях». Пасярод натоўпу некаторыя з фарысеяў казалі яму: «Вучыцель, насварыся на вучняў тваіх». І адказваючы, ён сказаў: «Кажу вам, калі яны замоўкнуць, камяні крычаць будуць». І калі Ісус наблізіўся і ўбачыў горад, заплакаў аб ім, кажучы: «Калі б спазнаў і ты ў гэты дзень, што дзеля супакою твайго. Але цяпер закрыта гэта ад вачэй тваіх, бо прыйдуць на цябе дні, і акружаць цябе ворагі твае валам, і аблягуць цябе ды сціснуць цябе зусюль, і паваляць цябе на зямлю, і сыноў тваіх, якія ў табе, ды не пакінуць у табе камяня на камяні, бо ты не пазнаў часу адведзену тваіх». І, увайшоўшы ў святыню, пачаў выганяць тых, што прадавалі, кажучы ім: напісана: «І будзе дом мой домам малітвы, а вы зрабілі яго пячорай разбойнікаў». Ды штодзень навучаў у святыні, а першасвятары і кніжнікі і начальнікі народа шукалі, як бы яго забіць, але не знаходзілі, што зрабіць, бо ўвесь народ быў у захапленні, слухаючы яго. And some of the Pharisees from among the multitude said unto him, Master, rebuke thy disciples. And he answered and said unto them, I tell you that if these should hold their peace, the stones would immediately cry out. And when he was come near, he beheld the city and wept over it, saying, If thou hadst known, even thou, at least in this thy day, the things which belong unto thy peace, but now they are hid from thine eyes. For the day shall come upon thee that thine enemy shall cast a trench about thee, and compass thee round, and keep thee in on every side, and shall lay thee even with the ground, and thy children within thee. And they shall not leave in thee one stone upon another, because thou knewest not the time of thy visitation. And he went into the temple and began to cast out them that
soul therein and them that bought. Saying unto them, it is written, my house is the house of prayer, but ye have made it a den of thieves. And he taught daily in the temple. But the chief priests and the scribes and the chief of the people sought to destroy him, and could not find what they might do, for all the people were very attentive to hear him. And it came to pass that on one Евангелие паводле Лукі, раздзел 20. І сталася ў адзін дзень, калі ён навучаў народ у святыні ды абвяшчаў добрую вестку, сабраліся першасвятары і кніжнікі разам са старшынямі і гавораць, кажучы яму: «Скажы нам, якой уладай ты гэта робіш, або хто табе даў такую ўладу?» А ён, адказваючы, сказаў ім: «І я ў вас спытаюся адно слова. Адкажыце мне, хрост Янаў з неба быў ці ад людзей?» А яны разважалі, кажучы між сабой: «Калі скажам з неба, скажа нам, дык чаму ж вы тады не паверылі? А калі скажам ад людзей, увесь народ укамянуе нас, бо перакананы, што Ян гэта прарок». І адказалі, што не ведаюць адкуль. І Ісус гаворыць ім: «Я таксама не скажу вам, якою ўладаю гэта раблю». Затым пачаў распавядаць Ісус людзям прыпавесць. Адзін чалавек пасадзіў вінаграднік і наняў у яго вінаградараў, а сам аддаліўся на доўгі час. І ў свой час паслаў да вінаградараў слугу, каб аддалі яму частку пладоў вінаградніку. Але вінаградары, збіўшы яго, адпусцілі ні з чым. Дык зноў паслаў другога слугу, але і яго, збіўшы і зняважыўшы, адаслалі ні з чым. Нарэшце паслаў трэцяга, яны ж і гэтага, зраніўшы, прагналі. Дык сказаў гаспадар вінаградніку: «Што рабіць? Пашлю сына майго улюбёнага, можа, яго, убачыўшы, ушануюць». Але калі яго ўбачылі вінаградары, разважалі між сабой, кажучы: «Ён спадкаемца, заб'ем яго, каб нашай стала спадчына». І, выгнаўшы яго з вінаградніку, забілі. Дык што ж тады зробіць ім гаспадар вінаградніку? Прыйдзе і заб'е гэтых вінаградараў, а вінаграднік аддасць іншым. Тыя, што чулі гэта, сказалі: «О, каб гэтак не было». Ён жа, гледзячы на іх, гаворыць ім: «Што значыць тады тое, што напісана: камень, што адкінулі будаўнікі, стаўся галавою вугла. Кожны, хто ўпадзе на гэты камень, разаб'ецца, а на каго ён упадзе, таго сатрэ». І шукалі кніжнікі і першасвятары, як накласці на яго рукі ў тую гадзіну, але баяліся народа, бо зразумелі, што гэтую прыпавесць гаварыў пра іх. І каб сачыць за ім, падаслалі яны шпіёнаў, якія выдавалі сябе за справядлівых, каб падлавіць яго на словах і такім чынам выдаць яго начальству і ўладзе намесніка. І спыталіся яго, кажучы: «Настаўнік, ведаем, што ты слушна кажаш і вучыш, і не аглядаешся на асобу людзей, але шляху Божаму праўдзіва навучаеш. Ці належыцца нам плаціць падатак Цэзару, ці не?» Ісус, пранікаючы іх подступ, сказаў ім: «Пакажыце мне дынар, чыя на ім выява і надпіс».
the scripture hath it? They answered and said, Caesar's. And he said, Сказалі яму Цезара. Therefore unto Caesar the І гаворыць ім: «Дык аддайце Цезарава Цезару, а Божае Богу». І не маглі падлавіць яго на слове ў прысутнасці людзей, і, здзівіўшыся адказу яго, змоўклі. Падышлі таксама некаторыя з садукеяў, якія кажуць, што няма ўваскрэсення, і спыталіся ў яго, кажучы: «Настаўнік, Майсей напісаў нам, што калі б чый брат, маючы жонку, памёр і не меў бы сыноў, хай брат яго возьме that his brother should take his wife and raise up seed unto his brother. жонку яго і хай адродзіць нашчадка брату свайму. Дык было 7 братоў, і першы ўзяў жонку і памёр, не маючы сыноў. І наступны ўзяў гэтую жанчыну і памёр, не маючы сыноў. І трэці ўзяў яе. І падобным чынам усе 7 памерлі, не пакінуўшы сыноў. Пасля ўсіх памерла і жанчына. Дык пры ўваскрэсенні, каторага з іх будзе яна жонкай? Бо 7 мелі яе за жонку. І гаворыць ім Ісус: «Сыны гэтага веку жэняцца і замуж выходзяць. Тыя ж, што прызнаныя дастойнымі ўваскрэсення з мёртвых, замуж не выходзяць ды не жэняцца. Яны ўжо памерці не могуць, бо яны роўныя анёлам і ёсць сыны Божыя, калі сталіся сынамі ўваскрэсення. А што мёртвыя ўваскрэснуць, дык ужо Маісей паказаў каля куста, калі назваў Господа Богам Абрагама і Богам Ізаака і Богам Якуба. Бог не ёсць Бог мёртвых, але жывых, бо для яго ўсе жывуць». А некаторыя з кніжнікаў, адказваючы, казалі: «Настаўнік, добра ты сказаў». І ўжо больш не адважыліся яго пра што-колечы пытацца. Затым ён сказаў ім: «Як жа кажуць, што Христос ёсць сын Давіда, калі сам Давід у кнізе Псалмаў кажа: сказаў Господ Господу майму: сядь праваруч мяне, аж дакуль пакладу непрыяцеляў тваіх пад ногі твае». Калі Давід называе яго Господам, дык як жа тады ён сын яго? А калі яго ўвесь народ слухаў, сказаў вучням сваім: «Высцерагайцеся кніжнікаў, што жадаюць хадзіць у доўгіх шатах і любяць прывітанні на рынку, і першыя лаўкі ў сінагозе, і першыя месцы на банкетах, якія аб'ядаюць дамы ўдоў і дзеля віду доўга моляцца. Яны атрымаюць цяжэйшае пакаранне». Евангелие паводле Лукі, раздзел 21. І зірнуўшы, ён убачыў тых, што кідалі ахвяры свае ў скарбону. Убачыў таксама адну бедную ўдаву, якая кідала 2 дробныя грошы. І сказаў: «Сапраўды кажу вам, гэтая ўдава ўкінула болей, чым усе іншыя. Бо ўсе з лішкаў сваіх кідалі ў ахвяру Богу, а яна з нястачы сваёй укінула ўсё ўтрыманне сваё, якое мела». І калі некаторыя гаварылі пра святыню, што прыгожымі камянямі і дарамі аздоблена, ён сказаў: «Надыдуць дні, у якія з усяго, што бачыце, не застанецца камяня на камяні, які б не быў зруйнаваны». Дык спыталіся ў яго, кажучы: «Вучыцель, калі ж гэта будзе, і што будзе за знак, калі гэта пачнецца?» Ён сказаў: «Глядзіце, каб вас не звялі, бо многія прыйдуць у імя маё, кажучы: гэта я, або час наблізіўся, дык не ідзіце за імі. А калі пачуеце пра войны і замяшанні, не палохайцеся, бо трэба, каб гэта здарылася перш, але яшчэ не зараз канец». Далей казаў ім:
Паўстане народ на народ і царства на царства, і будуць вялікія землятрусы, і месцамі голад і пошасці, і будуць страхі, ды знакі вялікія з неба. Але перад тым усім ускладуць на вас рукі свае, будуць пераследаваць і выдаваць у сінагогі і ў вязніцы, і будуць вас цягаць да цароў і намеснікаў за імя маё. Астанецца гэта вам дзеля сведчання. Пакладзіце тады ў сэрцах вашых не думаць, як вам адказваць. Бо я дам вам вусны і мудрасць, якой не змогуць пярэчыць усе супраціўнікі вашыя. А выдаваць вас будуць і бацькі, і браты, і сваякі, і сябры, і аддадуць на смерць некаторых з вас, і будуць вас усе ненавідзець за імя маё. Але нават волас з галавы вашай не прападзе. Праз цярплівасць вашую здабудзеце душы вашыя. А калі ўбачыце, што Єрусалім войскамі акружаны, тады ведайце, што наблізілася спусташэнне яго. Тады тыя, хто ў Юдэі, хай уцякаюць у горы, і хто пасярод яе, хай выходзяць, а тыя, хто ў ваколіцах, хай не ўваходзяць у яе. Бо гэта дні помсты, каб збылося ўсё, што напісана. Гора ж цяжарным і карміцелькам у тыя дні, бо будзе прыгнёт вялікі на зямлі і гнеў на гэты народ, і будуць падаць, убачыўшы востры меч, і пагоняць іх, схапіўшы ў няволю да ўсіх народаў, і Єрусалім будзе таптаны паганамі, аж пакуль не споўняцца часы паганаў. І будуць знакі на сонцы, і на месяцы, і на зорках, а на зямлі нядоля народаў у разгубленасці, ды пошум мора і хваляў. Людзі будуць пруцянець ад страху і чакання таго, што нахлыне на ўвесь свет, бо сілы нябесныя пахіснуцца. І тады ўбачаць Сына чалавечага, які прыйдзе на аблоках з магутнасцю і славай вялікай. А калі гэта здзеецца пачне, углядайцеся і падымайце галовы вашыя, бо набліжаецца адкупленне вашае. І сказаў ім для параўнання: паглядзіце на дрэва фігавае, ды на ўсе дрэвы. Калі яны ўжо пускаюць лісты, то, бачачы гэта, вы самі ведаеце, што ўжо блізка лета. Так і вы, як убачыце, што ўсё гэта дзеецца, ведаеце, што ўжо блізка валадарства Божае. Сапраўды кажу вам, не праміне пакаленне гэтае, як усё гэта споўніцца. Неба і зямля прамінуць, але словы мае не прамінуць. Сцеражыцеся, каб часам не абцяжарылі сэрцы вашай абжорствам і п'янствам, ды клопатамі гэтага жыцця, і каб дзень гэты не прыйшоў да вас знянацку. Бо ён як сетка спадзе на ўсіх, што сядзяць на абліччы ўсёй зямлі. Дык чувайце, молячыся ўвесь час, каб змаглі пазбегнуць усяго гэтага, што мае прыйсці, ды стаць перад Сынам чалавечым. І навучаў днямі ў святыні, а нанач, выходзячы, спыняўся на гары, якую называюць Аліўнай. І ўвесь народ ад раніцы збіраўся да яго ў святыню слухаць яго. Евангелле паводле Лукі, раздзел 22. Набліжаўся ж дзень свята праснакоў, які завецца Пасхай. І першасвятары і кніжнікі шукалі, як бы забіць яго, але баяліся людзей. Шатан жа ўвайшоў у Юду, якога называлі Іскарыётам, аднаго з 12, і ён выйшаў і дамовіўся з першасвятарамі і начальнікамі, як выдаць ім Ісуса. Яны ж узрадаваліся і вырашылі даць яму грошы. І паабяцаў ён ім, ды шукаў нагоды, каб выдаць яго ім не пры людзях. І надышоў дзень праснакоў, у які належала ахвяраваць Пасху. І паслаў Ісус Пётру і Яна, кажучы: «Ідзіце і прыгатуйце нам Пасху, каб мы з'елі». А яны сказалі яму: «Дзе хочаш, каб прыгатавалі?» І ён сказаў ім: «Вось калі вы будзеце ўваходзіць у горад, сустрэнецца вам чалавек, што будзе несці збан вады. Ідзіце за ім у дом, у які ўвойдзе. Ды скажыце гаспадару дома: вучыцель кажа табе, дзе прыстанак, дзе я з вучнямі маімі мог бы з'есці Пасху. Ён вам пакажа вялікую святліцу засланую, там прыгатуйце». Пайшоўшы, знайшлі ўсё, як ён сказаў ім, і прыгатавалі Пасху. А калі надышла гадзіна, узлёг пры стале і апосталы з ім.
і гаворыць ім: «Жаданнем вялікім жадаў я з'есці гэтую пасху з вамі перш, чым буду цярпець. Бо кажу вам, не буду яе есці, пакуль не споўніцца ў валадарстве Божым». І, узяўшы келіх, склаў падзяку і сказаў: «Бярыце яго і падзяліце між сабой. Бо кажу вам, адсюль не буду піць з плода вінаграда, пакуль не прыйдзе валадарства Божае». І, узяўшы хлеб, склаў падзяку і паламаў, і даў ім, кажучы: «Гэта цела маё, которое за вас даецца. Гэта рабіце ў маю памяць». Падобны і келіх узяў па вячэры, кажучы: «Гэты келіх ёсць новы запавет у крыві маёй, якая за вас праліваецца». Аднак вось рука таго, хто выдае мяне, разам з маёю пры стале. Сын чалавечы, праўда, адыходзіць паводле таго, як вызначана. Аднак гора таму чалавеку, праз якога ён выдаецца. І яны пачалі пытацца адзін аднога, хто з іх той, які збіраецца гэта ўчыніць. І сталася спрэчка між імі, хто з іх павінен лічыцца большым. Але ён сказаў ім: «Цары народаў валадараць над імі, і тыя, хто над імі маюць уладу, завуцца дабрадзеямі. У вас жа не так, але хто ў вас большы, хай будзе як меншы, і правадыр як слуга». Бо хто большы? Ці той, хто ўзлягае, ці той, хто паслугуе? Ці не той, хто сядзіць пры стале? Я, аднак, пасярод вас, як той, што паслугуе. Вы ж ёсць тыя, што вытрывалі пры мне ў выпрабаваннях маіх. Я вам пераказваю валадарства, як мне пераказаў айцец мой. Каб вы ели і пілі пры стале маім у валадарстве маім і сядзелі на пасадах, судзячы 12 пакаленняў Ізраіля. І сказаў Господ: «Сімоне, Сімоне, вось шатан дабіваўся вас, каб прасеяць, як пшаніцу. Але я маліўся за цябе, каб не заняпала вера твая, і ты, з часам навярнуўшыся, умацоўвай братоў тваіх». Той жа сказаў яму: «Господи, я гатовы з табой ісці ў вязніцу і на смерць». Але ён сказаў: «Кажу табе, Пётра, не запяе певень сёння, як тройчы зрачэшся, што ведаеш мяне». І сказаў ім: «Калі я пасылаў вас без капшука і без торбы і сандаляў, ці ж вам не хапала чаго?» І яны сказалі: «А нічога». Сказаў ім тады: «А цяпер, хто мае капшук, хай возьме таксама і торбу, а хто не мае, хай прадасць туніку сваю і купіць меч. Бо кажу вам, мусіць споўніцца на мне тое, што напісана: і ў злачынцы быў залічаны. Бо тое, што адносіцца да мяне, спаўняецца». А яны сказалі: «Господи, вось тут 2 мячы».
І ён сказаў ім: «Хопіць». And he said unto them, It is enough. And he came out. І выйшаўшы, Ісус паводле звычаю накіраваўся на гару Аліўную, а за ім пайшлі і вучні. І калі прыбыў на месца, сказаў ім: «Маліцеся, каб не ўвайшлі ў спакушэнне». А сам аддаліўся, адышоўшы ад іх, як кінуць камень, ды ўпаўшы на калені маліўся. And kneeled down and prayed. Кажучы: «Ойча, калі хочаш, ухілі гэты келіх ад мяне. Аднак не мая воля, але твая хай станецца». Nevertheless, not my will, but thine be done. І з'явіўся яму анёл з неба, умацоўваючы яго, а ён, будучы ў агоні, тым даўжэй маліўся. І стаўся пот яго, як кроплі крыві, што сцякае на зямлю. And his sweat was as it were great drops of blood falling down to the ground. І калі падняўся ад малітвы і прыйшоў да вучняў, убачыў, што яны спяць ад смутку. І гаворыць ім: «Чаму спіце? Падымайцеся і маліцеся, каб не ўвайшлі ў спакушэнне». Калі яшчэ ён гэта гаварыў, вось натоўп, і наперадзе яго адзін з 12, які называўся Юда, і ён наблізіўся да Ісуса, каб пацалаваць яго. And he that was called Judas, one of the 12, went before them and drew near unto Jesus to kiss him. А Ісус сказаў яму: «Юда, пацалункам Сына Чалавечага выдаеш». А тыя, што вакол яго былі, бачачы, што мае адбыцца, сказалі: «Господі, ці не ўдарыць нам мечам?» Ды адзін з іх ударыў слугу першасвятара і адсёк яму правае вуха. А Ісус, адказваючы, гаворыць: «Спыніцеся, хопіць». І, дакрануўшыся да вуха яго, аздравіў яго. Затым сказаў Ісус тым, што прыйшлі па яго, першасвятарам і начальнікам святыні і старшыням: «Як на разбойніка выйшлі вы з мячамі і кіямі? Калі штодзень знаходзіўся я з вамі ў святыні, не паднялі вы на мяне рук, але цяпер ваш час і ўлада цемры». І, узяўшы яго, павялі і прывялі ў дом першасвятара. Пётр ж ішоў за імі здалёк. А калі распалілі вогнішча пасярод двара і заселі вакол агню, сядзеў між імі і Пётра. І калі ўбачыла нейкая служка, што ён сядзіць пры святле, і ўгледзелася ў яго, сказала: «І гэты быў з ім». А ён зрокся яго, кажучы: «Жанчына, я не ведаю яго».
А праз кароткі час, убачыўшы яго, нехта іншы сказаў: «І ты з іх». Пётр ж гаворыць: «О, чалавеча, гэта не я». А калі прайшло каля гадзіны часу, нехта іншы настойваў, кажучы: «Сапраўды і гэты быў з ім, бо і ён галілеец». І гаворыць Пётра: «Чалавеча, не ведаю, што ты кажаш». І зараз, калі ён яшчэ гаварыў, запяяў певень. І Господ, павярнуўшыся, глянуў на Пётру, і Пётра ўспомніў словы Господа, як яму прадказаў: «Перш чым сёння запяе певень, тройчы зрачэсце мяне». І, выйшаўшы вон, горка заплакаў. А людзі, якія трымалі яго, здзекваліся з яго і білі яго, і закрылі яму твар, і білі яго, і пыталіся ў яго, кажучы: «Праракуй». «Хто ударыў цябе?» Ды многа іншых блюзнерстваў гаварылі на яго. А калі настаў дзень, сабраліся старшыні народа і першасвятары і кніжнікі і прывялі яго на сваю нараду, кажучы: «Калі ты Христос, дык скажы нам». А ён гаворыць ім: «Калі скажу вам, не паверыце мне, а калі спытаюся, не адкажаце мне. Але адгэтуль будзе Сын чалавечы сядзець праваруч магутнасці». Дык сказалі яны ўсе: «Дык ты Сын Божы?» Ён гаворыць ім: «Вы самі кажаце, што гэта я». Дык яны сказалі: «Нашто патрэбныя нам яшчэ сведкі? Мы самі чулі з вуснаў яго». Saying, Art thou the Christ? Tell us. And he said unto them, If I tell you, ye will not believe. And if I also ask you, ye will not answer me, nor let me go. Hereafter shall the Son of Man sit on the right hand of the power of God. Then said they all, Art thou then the Son of God? And he said unto them, Ye say that I am. And they said, What need we any further witness? For we ourselves have heard of his own mouth. Евангелие паводле Лукі, раздзел 23. І калі ўзнялося ўсё мноства іх, павялі яго да Пілата. І пачалі яго вінаваціць, кажучы: «Мы выявілі, што ён бунтуе наш народ і забараняе плаціць падатак Цэзару і называе сябе Христом царом». Дык спытаўся ў яго Пілат, кажучы: «Ты цар юдэйскі?» А Ісус, адказваючы, гаворыць: «Ты кажаш». І гаворыць Пілат першасвятарам і народу: «Я не знаходжу ніякай віны ў гэтым чалавеку». Але яны настойвалі, кажучы: «Ён бунтуе народ, навучаючы па ўсёй Юдэі, пачынаючы ад Галілеі аж дасюль». А Пілат, чуючы гэта, спытаўся, ці гэты чалавек галілеец. І калі даведаўся, што ён з-пад улады Ірада, адаслаў яго да Ірада, які сам быў тымі днямі ў Єрусаліме. Ірад, убачыўшы Ісуса, вельмі ўзрадаваўся, бо ад даўняга часу прагнуў бачыць яго, бо многа пра яго чуў і спадзяваўся ўбачыць, што ім будзе зроблены які-небудзь знак.
і задаваў яму многа пытанняў, але ён яму нічога не адказаў. А першасвятары і кніжнікі ўвесь час стаялі там, вінавацячы яго. Тады Ірад выказаў яму пагарду разам з войскам сваім і пасмяяўся, апрануўшы яго ў белыя шаты, і адправіў да Пілата. And arrayed him in a gorgeous robe, and sent him again to Pilate. І сталіся ў той дзень Ірад і Пілат сябрамі, бо перад тым варагавалі між сабой. А Пілат, паклікаўшы першасвятароў, начальнікаў і народ, сказаў ім: «Вы выдалі мне гэтага чалавека, быццам ён бунтуе народ, і вось я, распытваючы ў вашай прысутнасці, не знайшоў у гэтым чалавеку ніякай віны ў тым, чым вы вінаваціце яго. Таксама і Ірад, бо адаслаў яго да нас. І вось не даведзена яму нічога вартага смерці. Таму, пакараўшы, я адпушчу яго». А ён павінен быў дзеля свята адпусціць ім аднаго. Увесь жа натоўп закрычаў: «Вазьмі яго, а адпусці нам Барабу», які быў кінуты ў вязніцу за паўстанне ў горадзе і забойства. Затым паўторна прамовіў Пілат да іх, хочучы адпусціць Ісуса. Але яны крычалі, кажучы: «Укрыжуй, укрыжуй яго!» Ён трэці раз сказаў ім: «Што ён зрабіў благога? Не знайшоў я ў ім нічога вартага смерці, дык пакараю яго і адпушчу». I will therefore chastise him and let him go. And they were instant with loud voices, requiring that he might be crucified. Ды яны настойвалі, патрабуючы з крыкам, каб быў укрыжаваны, і ўзрастаў гармідар іх і першасвятароў. Тады Пілат прысудзіў выканаць іх просьбу. Адпусціў ім таго, хто за бунт і за забойства быў кінуты ў вязніцу і якога дамагаліся, а Ісуса выдаў на іх волю. І калі вялі яго, спынілі нейкага Сімона з Цырэны, які ішоў з вёскі, і ўсклалі на яго крыж, каб нёс яго за Ісусам.
Ішоў за ім вялікі натоўп людзей і жанчыны, якія плакалі і галасілі. Ісус жа, павярнуўшыся да іх, сказаў: «Дочкі Єрусалімскія, не плачце дзеля мяне, але дзеля сябе саміх плачце ды дзеля сыноў вашых. Бо вось надыходзяць дні, калі будуць казаць: шчасныя няплодныя і ў лонні, што не нарадзілі, ды грудзі, якія не кармілі малаком. Тады стануць казаць гарам: валіцеся на нас і ўзгоркам схавайце нас, бо калі з зялёным дрэвам гэта робяць, што станецца з сухім?» Вялі з ім таксама на смерць іншых двух злачынцаў. І калі прыйшлі на месца, якое называецца Чараповае, там укрыжавалі яго і разбойнікаў, аднаго праваруч, а другога леваруч ад яго. Ісус жа казаў: «Ойча, даруй ім, бо не ведаюць, што робяць». І дзелячы адзенне яго кідалі жэрабя. І народ стаяў, прыглядаючыся. І начальнікі кпілі з яго, кажучы: «Іншых ратаваў, хай і сябе выратуе, калі ён Христос, выбраннік Божы». And they parted his raiment and cast lots.
And his superscription also was written over him in letters of Greek and Latin and Hebrew. This is the King of the Jews. Таксама і жаўнеры здзекваліся з яго, падыходзячы і падаючы яму воцат і кажучы: «Калі ты цар юдэйскі, уратуй сябе». І быў над ім надпіс словамі грэцкімі, рымскімі і гебрайскімі: «Гэта цар юдэйскі». А адзін з разбойнікаў, што былі ўкрыжаваныя, блюзніў супраць яго, кажучы: «Калі ты Христос, уратуй самога сябе і нас». А другі, адказваючы, сварыўся на яго, кажучы: «Ты і Бога не баішся, хоць церпіш тую самую кару. І мы ж справядліва, бо атрымліваем вартае учыненага, а ён нічога благога не зрабіў». І казаў Ісусу: «Господи, узгадай мяне, калі прыйдзеш у Тваё валадарства». І сказаў яму Ісус: «Сапраўды кажу табе, сёння будзеш са мною ў раі». І было блізу 6 гадзіны, і цемра сталася па ўсёй зямлі аж да 9 гадзіны. І сонца зацемрылася, і заслона святыні разадралася пасярэдзіне. І, усклікаючы моцным голасам, Ісус гаворыць: «Ойча, у рукі Твае перадаю дух мой». І, сказаўшы гэта, сканаў. אבי, בידך אפקיד את נפשי. And having said thus, he gave up the ghost. Сотнік, бачачы, што сталася, уславіў Бога, кажучы: «Гэты чалавек быў сапраўды справядлівы». І ўвесь натоўп тых, што сабраліся на гэтае відовішча і бачылі, што сталася, вярталіся, б'ючы сябе ў грудзі. А здалёк стаялі ўсе, хто ведаў яго, і жанчыны, што ішлі следам за ім з Галілеі, гледзячы на гэта. І вось чалавек імем Язэп, які быў сябрам рады, чалавек добры і справядлівы, ён не згаджаўся з радай і іх учынкамі, з Арыматэі, горада юдэйскага, які чакаў валадарства Божага. Ён прыйшоў да Пілата і прасіў цела Ісуса.
І, зняўшы, загарнуў у палатніну і паклаў у высечанай магіле, у якой яшчэ ніхто не быў пакладзены. І быў гэта дзень прыгатавання, і надыходзіла субота. Падышлі таксама жанчыны, якія прыйшлі з ім з Галілеі, і ўбачылі магілу, і як пакладзена было цела яго. סלח לנו, אחרי אדוננו הלכנו. ברוכים אתם. באה שבת, הבה נלכה. І, вярнуўшыся, прыгатавалі духмянасці і алеек, і нічога не рабілі ў суботу паводле прыказання. Евангелие паводле Лукі, раздзел 24. А ў першы дзень тыдня на самым досведку пайшлі яны да магілы, несучы тыя духмянасці, што прыгатавалі. І ўбачылі, што камень адвалены ад магілы. І, увайшоўшы, не знайшлі цела Господа Ісуса. І сталася, калі былі збянтэжаны гэтым, вось паўсталі перад імі двое мужоў у бліскучых шатах. І калі яны спалохаліся і схілілі твары свае да зямлі, сказалі ім: «Чаму шукаеце жывога між мёртвых? Няма яго тут, ён уваскрос. Прыпомніце, як вам гаварыў, калі яшчэ быў у Галілеі, кажучы: трэба сыну чалавечаму быць выдадзеным у рукі грэшных людзей і быць укружаваным, і на трэці дзень уваскрэснуць». І яны прыпомнілі гэтыя словы яго. І, вярнуўшыся ад магілы, паведамілі гэта ўсё тым 11 ды ўсім іншым. Былі ж гэта Марыя Магдалена і Йоанна, і Марыя Якубова, ды іншыя з імі, якія расказвалі пра гэта апосталам. І словы гэтыя здаліся ім недарэчнасцю, і не паверылі ім. Пётр ж, падняўшыся, пабег да магілы і, нахіліўшыся, убачыў толькі адну палатніну і адышоў да сваіх, здзіўлены тым, што сталася. And stooping down, he beheld the linen cloths laid by themselves. And departed, wondering in himself at that which was come to pass.
І вось у той самы дзень двое з іх ішлі ў вёску, што ў 16 стадыях ад Єрусаліма, якая завецца Эмаус, і гаварылі між сабой аб усім, што адбылося. І сталася, калі яны гутарылі і адзін аднаго пыталіся, сам Ісус, наблізіўшыся, пайшоў з імі. А вочы іх былі зацемнены, так што не пазналі яго. І гаворыць ім: што гэта за размова, якую вядзеце між сабою ідучы? І спыніліся сумныя. І адказваючы адзін з іх, імя якому Клеопа, сказаў яму: ці ж ты адзін з падарожнікаў у Єрусалім і не ведаеш, што ў ім адбылося ў гэтыя дні? Ён жа сказаў ім, што? І яны сказалі яму: наконт Ісуса з Назарэта, які быў прарокам, магутным у справах і ў слове перад Богам і перад усім народам. І як выдалі яго першасвятары і начальнікі нашыя на пакаранне смерцю і ўкрыжавалі яго. А мы спадзяваліся, што ён меў адкупіць Ізраіля, і цяпер па ўсім гэтым ужо сёння 3-й дзень, як гэта сталася. Але жанчыны некаторыя з нашых, што былі пры магіле на світанні, збянтэжылі нас, і, не знайшоўшы цела яго, прыйшлі, кажучы, што нават бачылі вобразы анёлаў, якія кажуць, што ён жывы. Пайшлі таксама да магілы некаторыя з нашых, і тое самае знайшлі, як расказалі жанчыны, але яго самога не бачылі. І ён сказаў ім: о дурныя і марудныя сэрцам, каб уверыць ва ўсё, што казалі прарокі. Ці не трэба было, каб Христос цярпеў і так увайшоў у славу сваю? І пачаўшы ад Майсея і ўсіх прарокаў, тлумачыў ім ва ўсіх пісаннях, што было пра яго. І так падышлі да селішча, да якога ішлі, і ён зрабіў выгляд, быццам хацеў ісці далей, але яны стрымалі яго, кажучы: застанься з намі, бо ўжо вечарэе і дзень сышоў. І ўвайшоў ён у дом з імі. І сталася, калі ўзлёг з імі за сталом, узяў хлеб і дабраславіў, і ламаў, і даваў ім. І адкрыліся вочы іх, і пазналі яго, але ён знік з іх вачэй. І сказалі яны адзін аднаму: ці ж сэрцы нашыя не гарэлі ў нас, калі размаўляў з намі ў дарозе і адкрыў нам пісанне? І, падняўшыся ў тую ж гадзіну, вярнуліся ў Єрусалім і знайшлі там 11, што сабраліся разам, ды тых, што з імі былі, кажучых: Господ сапраўды ўваскрос і паказаўся Сімону. І яны пачалі расказваць, што сталася ў дарозе і як пазналі яго пры ламанні хлеба. А калі яны гэта расказвалі, сам Ісус паўстаў пасярод іх і кажа ім: супакой вам. А яны, стрывожаныя і напалоханыя, думалі, што духа бачаць. І сказаў ён ім: чаго ж трывожыліся, ды ўсякія думкі ўзнікаюць у вашых сэрцах? А гледзьце рукі мае і ногі мае, што гэта я сам. Дакраніцеся да мяне і глядзіце, бо дух не мае цела, а не касцей, што, як бачыце, я маю. І калі гэта сказаў, паказаў ім рукі і ногі. А калі яны яшчэ не верылі з радасці і дзівіліся, сказаў ім: ці маеце што есці?
І яны далі яму частку печанай рыбы і сотавага мёду. І, узяўшы, еў у прысутнасці іх. І сказаў ім: «Ці ж не такія былі словы, якія я гаварыў вам, калі быў яшчэ з вамі, што трэба было споўніцца ўсяму, што напісана было пра мяне ў законе Майсея і ў прарокаў і ў псалмах?» Тады адкрыў ім розум, каб зразумелі пісанні. Ды сказаў ім: «Так было напісана, і так трэба было Хрысту цярпець і ўваскрэснуць на трэці дзень. І каб у імя яго прапаведавалася навяртанне дзеля адпушчэння грахоў для ўсіх народаў, пачынаючы ад Єрусаліма. І вы сведкі гэтага. І вось я спашлю на вас абяцанае ад Айца майго. Вы ж заставайцеся ў горадзе Єрусаліме, аж будзеце абдараваны моцаю з вышыні». Затым вывеў іх вонкі ў Бытанію і, падняўшы рукі свае, дабраславіў іх. І сталася, калі дабраславіў іх, аддаліўся ад іх і падняўся ў неба. І яны пакланіліся яму, і з вялікай радасцю вярнуліся ў Єрусалім і былі заўсёды ў святыні, дабраслаўляючы Бога. Amen.